Hello. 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 Я бачу, што ў чаце няма ніводнага чалавека. Таму давайте так. Я нікога нікуды не чакаю. Але нагадваю, што гэта адзінае месца ў інтэрнэце, дзе можна пацвердзіць, што вы жывы сапраўдны чалавек. І вы, ну, каб гэта зрабіць, па-першае, вам трэба глядзець гэты стрым. Пасля вам трэба паставіць лайк. Пасля вам трэба падпісацца на канал і потым напісаць хоць нешта ў чаце. Всё даволі проста. Так мы пацвердзім, што жывыя людзі існуюць. Я ш не мне як бы складана пакрыўдзіць, але я скажу шчыра, што я пакрыўджаная на ўвесь свет. Таму слухайце, ну, буду злой. Вось. Што вам яшчэ на пачатку трэба ведаць пра тое, што тут адбываецца? Гэта, напэўна, тое, што я Ліза. Агулам я жывы сапраўдны чалавек. Таксама так сталася, што я, ну, тыпу палітык. Вось. О, прывітанне, Антон Барысенка. Э, с на нарэшце з'явіліся сапраўдныя жывыя людзі ў чаце. Як я хуценька пачну, напэўна, з самай сумнай кароткай часткі данага стрыму. Это як у мяне справы. Я звычайна на гэтае пытанне адказваю, што справы ў мяне добра ці нармальна. Ну, нармальна часцей за ўсё, не ўдаючыся ў падрабязнасці. Зараз трошкі падрабязнасцяў будзе. Мне як бы справы дрэнна звычайна. Але сёння вось за вакном зараз 34 градусы плюс-мінус па Цельсію, калі што. І раніцай, калі я гуляла з сабакам, усё яшчэ было прахладна, таму ў мяне было, э, вель у меня быў вельмі добры настрой, вельмі добры. Пахла вераснем, асабліва ў парку, там ужо шмат жалудзёў, які мой сабака спрабаваў увесь час з'есці. Вось. І так, я люблю восень, вельмі чакаю, калі скончыцца лета. Што яшчэ важна сказаць, у мяне ёсць план на гэты стрым, як бы KPI: заработаць мінімум 2 злотых, таму што, ну, такая, то бок сума недрэнная. Гэта палова хот-дога ў Жабцы. Вось. І улічваючы, што сёння выходны, у Польшчы дык увогуле нічога не працуе, менавіта таму я вырашыла зрабіць гэты стрым, таму што перажываць жару мне асабліва складана. Не ведаю, як вам, напішыце. І заадно можаце напісаць, ці добра мяне бачна і чутна. Спадзяюся, што так. Яшчэ можна, калі што, данаціць, і данаты будуць выводзіцца на экран. Адразу скажу, што там ёсць невялічкі сюрпрыз у тым сэнсе, ну, вы пабачыце, калі нехта заданаціць. Вось. Ну ўсё. Гэта з уводнай часткі. Агулам, давайце так ставіцца да гэтага стрыму, што гэта такі стрым, справаздача мой па маёй дзейнасці і дзейнасці наступа хутчэй пасля выбараў. Таму што, як вы маглі заўважыць, я дык заўважыла, так, спёка жорсткая. Я сплю зараз з проста ўсю ноч з адкрытымі вокнамі, бо гэта адзіная магчымасць зрабіць так, каб у кватэры была нейкая выносная тэмпература, і нават яна захоўваецца удзень, я б сказала, што, ну, у мяне проста яшчэ мала вакон, і калі яны нават ёсць, яны маленькія, то бок не вельмі моцна кватэра Награваецца, вось. Я сяджу літаральна насупраць аднаго з трох вакон, які ёсць у маёй кватэры, таму нават сонейка нейкая на твар трапляе. Так, што ж адбывалася ў Каардынацыйнай радзе за апошнія 3 месяцы? Магу сказаць, што гэтае скліканне Каардынацыйнай рады, напэўна, адно з самых складаных з тых, у якіх я працавала. Гэта маё трэцяе скліканне Каардынацыйнай рады. Мне проста невыносна сумна. У тым сэнсе, што амаль нічога не адбываецца. У нас прыйшлі старыя і новыя гульцы ў Каардынацыйную раду, таму з якімі працаваць цяжка. Звычайна гэтая цяжкасць працы заключаецца ў тым, што мы увесь час змагаемся за фармулёўкі. Вось, напрыклад, ну, як бы шырока вядомы ў вузкіх колах чалавек Раман Кісляк. Я яго ведаю, калі што, толькі як дэлегата Каардынацыйнай рады. Я не, ну, як бы, ніколі не сутыкалася з ім у іншых прафесійных ролях. І я думаю, што, ну, ёсць магчымасць, што ён там сапраўды добры праваабаронца, напрыклад. Але як дэлегат Каардынацыйнай рады ён чалавек сумнеўны. Ён, напрыклад, не так даўно спрачаўся на радзе фракцій вельмі доўга і марудна пра тое, што ён не будзе запаўняць Google форму, каб высунуць Марыю Ефімову там кандыдаткай на нейкую пасаду. Ну, просто таму, што не хоча. Вось. Карацей, мемаў шмат у гэтай Каардынацыйнай радзе ўжо, але яны ўсе вельмі лакальныя, і нават калі я вам зараз паспрабую іх пераказаць, я думаю, што мала каму гэта будзе сапраўды цікава. Я думаю, што мы яшчэ пэўны час будзем без сакратарыяту. Калі што, зараз у Каардынацыйнай радзе 4 так і няма свайго сакратарыяту, працуе ўсё яшчэ сакратарыят трэцяга склікання. Што б гэта не значыла. Мы як наступ ад гэтага моцна пацярпелі і праз проста змены ў працуючым складзе і гэтак далей. Але я думаю, што яшчэ тыдні 2-3, і мы абярэм сакратарыят, хутчэй галоўнага сакратара. Зараз ўсё яшчэ сакратарыят ляжыць на плечах наступу, дакладней, на плечах Яўгена Караулова. Я яшчэ нікога з наступа сёння не клікала, але яны ведаюць, што ў мяне будзе стрым і што будуць запрашаць, таму, можа, яны пазней падлучацца. Вось. Нават, карацей, статут ніхто не адмяніў. Ніякіх ну, экстраардынарных здарэнняў не адбылося, акрамя таго, што, ну, па знешніх назіраннях нейкі суровы разлад ёсць у фракцыі Латушкі «Рух за свабоду». Я не ведаю, як так здарылася, але ў іх ёсць там якая, напрыклад, група людзей, якая, напрыклад, моцна супраць Івана Краўцова чамусьці вырашыла тапіць, але окей. Потым зараз, я так разумею, ягоную гэтую пасаду не толькі выканаўчага сакратара, так, забраў Яўген Караулаў, але таксама пасаду галоўнай мэты булінгу ад гэтай групы людзей. Але з гэтым всё нармальна таксама. Не ішлі б мы ў публічную палітыку, калі б баяліся булінгу. Вось. Гэта, падаецца, з асноўных падзеяў такіх знешніх. У наступе ўсё яшчэ у нас усё яшчэ ўсё нармальна пакуль. Мы пакуль усё яшчэ сябруем, усё яшчэ падзяляем адны і тыя ж каштоўнасці. У наступа ўсё яшчэ застаўся свой віцэ-спікер Яўген Андрэйчык, альбо, як шмат хто яго называе, Андрэй Яўгенчык. Але ён крыўдзіцца, калі што, таму, калі ласка, не трэба. Я як бы сышла хутчэй, ну, я б не назвала гэта, канешне, вакацыямі. Але просто праз стан свой і праз тое, што трэба шмат часу зарабляць грошы, у мяне, на жаль, не атрымліваецца так актыўна удзельнічаць агулам у Каардынацыйнай радзе, як магла бы, як бы я хацела насамрэч. Але, ну, не ўсё так дрэнна. Вось, таму наступ жыве. Зараз мы ўсё яшчэ, як я казала, спрабуем вырашаць нейкія ўнутраныя пытанні. Мяне гэта, калі шчыра, задзяўбло. Пакуль мы яшчэ таксама, як наступ, нарэшце у нас атрымалася з мёртвай кропкі пасунуць ідэю рэфармацыі адносінаў у дэмсілах. І нарэшце, я спадзяюся, усе тыя, хто казалі: «А вось, а што робіць гэта Каардынацыйная рада?», ну, нават калі як бы просто паглядзець на тыя паўнаводствы, якія ў нас ёсць, мы іх выконваем. Але пытанне ў тым, што паўнамоцтва ў нас тых амаль і няма. Таму наступ, як і абяцаўся у праграме, мы пачалі сваю працу пра наконт змены пратакола аб узаемадзеянні. Ну і мы, калі шчыра, у гэтым кірунку марудна сунемся, але сунемся. У нас такая праблема зараз, што мы прапанавалі там свой варыянт таго, што мы прапануем змяніць. І вось на нарадзе фракцыі на гэтым тыдні было абмеркаванне, дзе выявілася два лагеры, як бы тры. Так, ёсць наступ, першы лагер, другі лагер — гэта «Еўравыбар», у як бы увасабляючы сабою Валеры Мацкевіча, які быў прадстаўлены на нарадзе фракцый. Ён казаў пра тое, што каб дзеці папрасілі сабе новую вопратку, трэба з той вопраткі вырасці. Я, на жаль, там было шмат занадта каментарыяў, я не магла на кожную рэпліку адказваць, але адкажу зараз завочна. Першая думка моя пасля пачутага была: ну так, але калі ў цябе няма штаноў, можна папрасіць новыя штаны, бо яны, ну, патрэбныя Каардынацыйнай радзе. Карацей, гэта першы лагер, так, людзі, які кажуць, што нічога не трэба змяняць, мы і так нічога не робім, што, ну, цікава чуць ад людзей, якія удзельнічаюць у Каардынацыйнай радзе, як бы займаюць пасаду лідара фракцыі, што мы нічога не робім і не выраслі яшчэ са сваёй вопраткі. Вось, але ёсць іншы лагер, гэта ўсе астатнія амаль фракцыі, якія ва ўсялякім разе былі прысутныя. Я не бачыла там, падаецца, толькі «Хопіць баяцца» на той нарадзе фракцыі, але, можа, я просто некага не ведаю. Усе сказалі, што ідэя супер, толькі што мы недастаткова патрабуем ад офіса Ціхановскай і АПК паўнамоцтваў. Таму так, гэта новая думка. Вось, таму так, тры лагеры, наступ, як заўсёды, цэнтрысты, што цікава. Але будзем з гэтым працаваць далей. Ну і відаць, што яшчэ не дайшла справа да склікання ўпаўнаважанай працоўнай групы. Гэта такая механіка, дзе мы можам усе тры структуры: офіс Святланы Ціханоўскай, аб'яднаны пераходны кабінет і Каардынацыйная рада — выпрацоўваць нейкае агульнае рашэнне. Пакуль чакаем яшчэ, я думаю, што наступным тыдні будзе галасаванне Каардынацыйнай рады наконт склікання гэтай упаўнаважанай працоўнай групы. Спадзяемся, што ўсё прыйдзе добра, і пасля мы будзем запрашаць астатніх гульцоў да таго, што каб паўдзельнічаць у гэтым. Ёсць адчуванне, што набліжаецца новая медыйная вайна і нарэшце Каардынацыйная рада будзе бокам гэтай вайны. У тым сэнсе, што не проста на нейкіх людзей з Каардынацыйнай рады будзе нешта сыпецца, нейкі ну, нейкія абвінавачванні ці нешта такое, а сапраўды Каардынацыйная рада можа выступіць такім адзіным фронтам, нягледзячы на ўсе гэтыя рознагалоссі. Але ў мяне ёсць думка, што нават калі мы склікаем гэтую упаўнаважаную працоўную групу, на жаль, у нас не атрымаецца ну, як бы сапраўды нешта змяніць. Але гэта такія перасцярогі, можа, проста моя трывожка мяне даканвае. Вось. Відаць, гэта ўсё па ўнутраных пытаннях. Але што яшчэ трэба сказаць пра галоўнае выдажэнне, Господи, як гэта па хоць нейкай мове, акрамя польскай, івент, пра галоўны івент Беларускай дэмакратычнай супольнасці. Я, на жаль, як бы першы дзень дрэнна памятаю, таму што у мяне была бессонная ноч. І я, ну, як бы так трошкі плавала ў прасторы і часе. Але, ну, як бы відавочна мне запомнілася першая панель, дзе, ну, мне падаецца, што не занадта шмат людзей выказалі нейкія думкі наконт гэтай прамовы Паўла Севярынца. І нават я чамусьці не тое, каб шмат пабачыла нейкіх допісаў на гэты конт, то бок так, Павел Севярынец выказаў две асноўныя думкі. Першая — гэта пра тое, што ЕГУ трэба знішчаць ці там зрабіць так, каб ён перастаў атрымліваць фінансаванне як беларускі універсітэт у выгнанні. З гэтым, падаецца, 99% аўдыторыі былі згодныя. Але была агучаная даволі радыкальная думка пра дэсант на 20-30 гарадоў беларускіх. І дзе мы захопім іх і пасля правядзем рэформы. Я не ведаю, калі ёсць у чаце журналісты, раскажыце мне ананімна ў чаце, чаму так, чаму гэта прапусцілі. Я нават потым пераслухвала гэта, і мне, ну, цікава, як бы, ну, я спачатку падумала, што, можа, праз тое, што я не спала, я нешта прыдумала сабе, але я не прыдумала. Гэта было. Ён гэта сказаў. Я памятаю, як я паглядзела вакол сабе, як людзі вочы у ніз апускалі. Быццам бы рэальна проста людзі фільтруюць чужы базар, як бы спрабуючы не заўважаць розныя радыкальна непрышпільныя праявы таго, што адбываецца ў дэмруху. Але было, канешне, шмат людзей, якія пасля гэтага пааплодавалі там, ледзь не паднялі на рукі. Ну, гэта ўжо, канешне, перабольшванне. Але так, я думаю, што калі б была такая магчымасць, Паўла Севярынца паднялі на рукі і пачалі б кідаць у воздух. Можа, гэта зайздрасць. Так, я ніколі настолькі папулярных ідэй, напэўна, не выказвала. Сама канферэнцыя як бы была цікавая, збольшага, што, як бы, ну, я там праспала першы дзень, раніцу трошкі. Я, калі прыйшла, то, відавочна, прапусціла першую панель па сацыяльнай палітыцы ці нешта такое і прамову Павла Латушкі. Дарэчы, гэта першая панель, падаецца, дзе як бы Паўлу Латушку далі слова, каб адкрыць дзень. Гэта цікавая думка. Сама канферэнцыя, ну, што мяне здзівіла гэтым разам, там, калі вы паглядзіце на адзіны скандал, так сказаць, які адбыўся падчас канферэнцыі «Нова Беларусь», гэта скандал з рэзалюцыямі, скандал, пасля якога мы даведаліся, што віцэ-спікер Каардынацыйнай рады, ніводны з віцэ-спікераў Каардынацыйнай рады так і не трапілі да аргкамітэту «Новай Беларусі», бо, ну, мы занадта марудна іх абралі. Але гэта цікавая думка, таму што, калі што, аргкамітэт канферэнцыі — гэта чат. Чаму нельга дадаць людзей у чат, калі б гэта не адбылося, я не разумею. Але, калі ласка, іхнія справы. Ну, тое, што там рэзалюцыі былі напісаныя, і я не кажу, напісаныя з дапамогай чата GPT, я кажу, што яны былі напісаныя чатам GPT. І гэта таксама не тое, каб было нейкім падтрыманае гэты разгон, то бок мы пра гэта пісалі там за некалькі дзён да канферэнцыі, яшчэ Яўген Караулаў зрабіў допіс. І ў выніку, калі мы выйшлі, каб пра гэта сказаць, ну, неяк Неяк нас, карацей, забулілі. Я не ведаю, ці чуваць гэта на канферэнцыі, але адбылася роўна тая сітуацыя, якая адбывалася у папярэднім годзе на дэбатах, господи, Жыгаря і Краўцова, калі з аўдыторыі увесь час былі выкрыкі у бок, у падтрымку некага аднаго, здагадайцеся каго, не Івана Краўцова, так. Там, ну, там ледзь не абразы былі у папярэднім годзе у бок Краўцова і як бы моцная падтрымка Жыгаря. І вось адбылася роўна тая сітуацыя там і, ну, плюс-мінус тыя ж людзі там, Лена Жываглот нешта крычала, як мы, ну, неправыя і ўсё такое. Ну, карацей, для Наступа гэта такая была прахадная канферэнцыя. Яшчэ была частка, на якой не трапіла, бо у меня уже быў цягнік назад у Познань. Гэта частка з мітынгам і фаер-шоу. Я, калі шчыра, не чакала, што будзе фаер-шоу, хоць бы нейкае. Я не ведаю, як вы ставіцеся да фаер-шоу на мітынгах. То бок я за дзень да, вось, у пятніцу я была на вяселлі у сяброў, і там было фаер-шоу. Ну, там просто хлопец як бы падарыў, я б так бы сказала, так, ну, просто выступ. Міла і довольно прышпільна. Але мітынг да 9 жніўня. Вось, я не ведаю, як да гэтага ставіцца. Не вед а вы, ну, вось, я не ведаю, можа, гэта ўжо ў мяне ўсё яшчэ нейкая падлеткавая, не ведаю, карацей, падлеткавая зайздрасць, што вось на маіх мітынгах не было фаер-шоу. Ну, перажыву. Так. Але, ну, вось цікава яшчэ, я б не было нейкай публічнай рэфлексіі, я не бачыла, ва ўсялякім разе, нейкай публічнай рэфлексіі ад офісу ці ад ДПК наконт таго, ці спадабалася ім, як гэта ўсё адбывалася. Я б паглядзела на гэта. Што яшчэ з цікавага, гэта тое, што я была на кожнай канферэнцыі «Новая Беларусь», пачынаючы з 23 года. То бок я не была толькі на самай першай. Мне альбо не было докаў яшчэ, альбо мне было проста ленота цягнуцца ў Вільню. І кожны год, я не ведаю, як было ў 22-м, і кожны год адбываецца цікавая рэч: Светлана Ціханоўская ператвараецца на настаўніцу. Я гэта як бы з усёй павагай, як сама амаль настаўніца, але і я не ведаю, ці гэта датычыцца больш сталейшых людзей, ці яна так сабе паводзіць з больш сталымі людзьмі, але з людзьмі з Наступа гэта заўсёды, ну, типу, ты гэта, я заўсёды адчуваю, што мяне адчытваюць, як бы, мяне як бы са мной паводзіць, быццам бы я правініўшыся рабёнак. Я сабе такое не лічу. Вось. Гэта адзінае, што я магу сказаць на гэты конт. Відаць, з канферэнцыі «Новая Беларусь» это ўсё. Я прапусціла ўсе афтэр-паці, ніякіх плётак таму, ведаеце, так? Мне хапіла першага дня канферэнцыі пабыць з усіма гэтымі людзьмі, зразумець, што зноў-такі, што гэта не людзі, з якімі мне падабаецца быць у адной прасторы, як бы упэўніцца ў гэтым. Ну і ісці з імі яшчэ там, не ведаю, піць піва ці нешта, таксама мяне не, ну, не тое каб прываблівае, вось. Там былі яшчэ як бы такія плёткі, ведаеце, якія не магу расказваць вам услых, але, магчыма, калі вы падпішацеся на мой Buy Me Coffee, у адной са справаздач чарговых за жнівень нешта пачуеце. Як бы галоўная думка такая, што я чалавек вельмі таксічны, са мной нельга асацыявацца, і гэта, ну, я лічу гэта такім kinda булінгам. І цікава, што гэтым булінгам займаюцца дарослыя людзі і ўсё такое. Вось. Я ж схадзіла яшчэ так на стрым да Петрухіна, што выклікала самую вялікую цікаўнасць. Да мяне. Хто не ведаў, падчас канферэнцыі «Новая Беларусь» Петрухіна ў гэтым годзе зноў не пусцілі на саму канферэнцыю, таму ён стаяў пад будынкам і, ну, як бы рабіў прамы эфір, дзе прыходзілі людзі, каб паразмаўляць з ім. Вось я падышла і паразмаўляла, і мне падаецца, нават, ну, як бы добра сябе паказала з пункту гледжання Петрухіна, маю на ўвазе. Але гэта выклікала вельмі вялікую цікаўнасць да мяне з боку большай часткі ўдзельнікаў канферэнцыі. Я не разумею, як бы, чаму реально, то бок я, ну, мне реально ёсць думка, што можа быць, Петрухін зрабіў сапраўды нешта вельмі дрэннае. Ну, там, ну, не ведаю, ну, пакусіўся на жыццё там чые-небудзь ці як бы неяк не ведаю, нейкую жорсткую няпраўду расказаў пра некага, нейкую такую, у якую б «Наша Ніва» ніколі б не расказала. Ну, ведаеце, то бок нешта вельмі маруднае ці, ну, можа, я не ведаю, можа, я реально не ведаю, што такога мог зрабіць Петрухін, каб некалькі людзей, не, ну, я вам там, да 10 чалавек прыкладна, вось такая лічба падышло да мяне і запыталіся: «А навошта ты размаўляла з Петрухіным? А пра што ты з ім размаўляла? А, ну, я, а як так можна? І што там казаў Петрухін?» І гэтак далей. Ну, карацей, ну, і калі, карацей, калі нешта сапраўды не так, вельмі не так з Петрухіным, акрамя таго, што ў яго ёсць, ну, яўныя заскокі на там пытанні грошаў і так гэтак далей, калі ласка, дайце мне ведаць, таму што, можа, я сапраўды раблю вельмі нешта вельмі дрэннае, і, ну, ні нічога не адбываецца. Я нешта, карацей, неправільна раблю. Але мне падаецца, што я ўсё нармальна зрабіла, нармальна з ім паразмаўляла. Не ведаю, карацей, цяжкі, я б не сказала, што канферэнцыя была цяжкай. Як па мне, як бы, насамрэч гэта адны з лепшых дзён майго лета. Можа, таму што гэта якраз месца, дзе я сябе адчувала як рыба ў вадзе, так. Я ведаю там усіх людзей, я ведаю, што ад іх чакаць, я ведаю, што яны чакаюць ад мяне, і, ну, карацей, такая вельмі простая гульня без усялякіх глыбокіх сэнсаў. Вось. Што яшчэ расказаць? Слухайце, запытайцеся мяне, калі ласка, нешта, то ніхто нічога не піша, ніхто нічога не бача, не кажа. Я, канешне, магу колькі заўгодна сама з сабой размаўляць, мне, калі што, не цяжка. Зараз я запрашу ўсіх далучыцца яшчэ, можа. Яны нешта раскажуць. Вось. Але агулам дэмсілы зараз, ну, вы разумееце, у стане не тое каб палёту свабоднага, так, нейкага свабоднага падзення. Але, ну, это заўсёды было, як бы, нават там вось гэта першая панель пра вокны магчымасцяў. Я там згодная з тым, што, Господи, а хто это, Цыганкоў ці Тышкевіч сказаў, я не памятаю. Пра тое, што гэта ненармальна, што у дэмсілаў зараз няма павесткі, як нешта змяніць, як стварыць вакно магчымасцяў. А, ну, просто, а нават тыя, якія ёсць, я тут маю на ўвазе там круглы стол, перамовы агулам, які яшчэ кольвек магчымасці для, ну, паляпшэння, разумееце, так, то бок супакаення хутчэй адносінаў паміж тымі, хто з'ехаў, і беларускімі ўладамі. Гэта ўсё ўспрымаецца як здрада, як Пераварочванне старонкі. Я ну, я не ведаю, што з гэтым зрабіць. То бок сёння ўжо ў чаце рэфарматараў гэта абмяркоўвалі. Іван Краўцоў зрабіў добрую вытрымку з чата GPT пра тое, як адбываецца маргіналізацыя, так, у такіх руках палітычных, як наш. Я, ну, агулам згодная, так, што адбылася нават гэта не маргіналізацыя, не ведаю, то бок маргіналы сталі мейнстрымам. То бок тое, што я называю маргінальнымі думкамі, там, заклікі да вайны ці там падтрымка агулам ідэі вайны з Беларусю ці на тэрыторыі Беларусі. Ну, просто трэба разумець, што нават калі людзі збольшага, якія кажуць, што мы не хочам, каб гэта вайна адбылася, яны звычайна кажуць: «Але гэта вайна непазбежна, таму нам трэба там рыхтавацца, гатовіцца, трэба там беларускую вызвольную армію, дэсант на 20-30 гарадоў, у нас у Беластоку столькі людзей з Гародні жыве, все мусяць паехаць, захапіць Гародню, зрабіць там рэформы, гэта будзе наша Беларусь». Ну, для мяне гэта вельмі маргінальная думка. То бок гэта думка, якая прывядзе, ну да, як мінімум кровапраліцця нейкага, але, дапусцім, гэта кошт усіх рэвалюцыйных дзеянняў, але гэта тое, што прыводзіць, нават проста тая рыторыка, гэта тое, што прыводзіць да вайны агулам. І я не ведаю, я не лічу, што гэта нармальна, і я реально не разумею, што людзям рабіць з гэтым, так, то бок што людзі могуць, як бы, што людзі, я тут маю на увазе людзі, якія не ўцягнутыя ў палітычны рух агулам, што яны пра гэта думаюць, і гэта даволі складана замерыць. Я не думаю, што калі мы кажам пра тое, што паляпшэнне адносінаў паміж дзяржавай Беларусь, так, і грамадзянамі Беларусі, якія з'ехалі, напрыклад, у выглядзе вяртання консульскіх паслугаў, гэта здрада. Так, для гэтага трэба будзе некаму пайсці, з некім паразмаўляць і гэта зрабіць шмат, шмат, шмат разоў, паразмаўляць з рознымі бакамі, хутчэй за ўсё, таму што, ну, сапраўды, то бок санкцыі, якія ўводзяцца, яны ўводзяцца не дэмсіламі, так, але пры іх дапамозе. І, канешне, у дэмсілаў ёсць магчымасць уплываць, можа, на не адмену санкцый, але на неўвядзенне новых, напрыклад, санкцый, гэтак далей. Я не ведаю, наколькі гэта магчыма агулам. Таму, слухайце, я реально не, складана нешта пра гэта сказаць пазітыўнае. Вось. Агулам год асабіста ў мяне, то бок я калі думала пра тое, так, напярэдадні Новага года, у мяне былі вельмі пазітыўныя думкі пра гэты год. У мяне быццам бы ўсё наладжвалася напрыканцы таго года. І, ну, як бы не толькі ў асабістым жыцці, але нават калі там узгадаць пра ўсе вызваленні, якія былі там з лета па зіму, і там вось 13 снежня было апошняе вызваленне, такое вялікае, так. У мяне реально просто, калі я глядзела ў 26 год, у мяне была думка: «Йоу, гэта будзе прайм, гэта будзе прайм». Нават калі не для мяне асабіста, то там для палітычна, так, для прыхільнікаў той ідэі, якую маю, але я зараз бачу, як складана выкарабкавацца з балота, якое мы загналіся за апошнія 5-6 гадоў. Таму не ведаю, як бы, што тут з гэтым зрабіць. Я бачу, што далучаюцца новыя людзі, але яны нічога не пішуць. Я нагадаю вам, што адзіная магчымасць даказаць, што вы сапраўдны чалавек, гэта паставіць лайк і падпісацца на канал, таму што толькі так вы, падаецца, зможаце пісаць нейкія паведамленні ў чаце і напісаць, ну, хоць бы прывітанне. Гэта базавыя правілы ветлівасці, калі ласка. Мы жывем у цяжкія гады. Цяжкія дні. Сёння 40 граду, блин, ну 34 у меня недзе, 40 гэта я так. 34 градусы. І, ну, мне будзе прыемна. Я разумею, што, ну, вы можете зрабіць мне непрыемна, ведаеце, што будзе непрыемна? Калі вы мне заданаціце. Гэта будзе отвратительно. Калі ласка, заданаце альбо напішыце нейкі, можна напісаць адразу нейкае пытанне. Але я разумею, што пытанняў няма, таму што праца дэмсілаў, яна бездакорная. Як бы агулам у нас тупа, у прыватнасці, яна нават больш бездакорная, чым ва ўсіх астатніх. Ніякіх пытанняў не можа быць, я згодная абсалютна. Я магу караценька перайсці да, ну, як я лічу, да галоўнага, што адбудзецца сёння на стрымы. Таму што, калі што, я реально за апошнія месяцы 3 я не чытала навінаў, то бок ні міравых, ну, тыпу, можа, нешта мне падавалася, ні беларускіх, то бок усё, што я ведаю, гэта я ведаю з таго, што мне распавядалі сябры. Як апынулася, гэта вельмі проста. Ну, па-першае, проста мусіць быць мала часу, па-другое, мала жыццёвай энергіі, каб яе некуды вытрачаць, напрыклад, на чытанне навінаў, састаўленне нейкага яшчэ свайго меркавання, што увогуле я не ведаю, як усе астатнія з гэтым змагаюцца. Я мушу па кожным пытанні мець сваё асабістае меркаванне. Таму, калі я пачынаю чытаць навіны, я чытаю іх шмат. Дык вось, я падумала, што добрая магчымасць, каб даведацца, што ж адбывалася ў Беларусі, не толькі, гэта новы YouTube праект вечаро вечэрні вечаровы кефір. Я просто не ведаю, у меня тут на ангельскай чамусьці падпісана evening, вечаровы кефір. Ён не такі ўж новы, як апынулася, то бок 7 месяцаў недзе гэтаму каналу. Што мяне збольшага цікавіць тут, зараз я дадам source, screen share. Вось. Статыстыка мала цікаўная. Videos, давайте add latest. Я не змагла зразумець, то бок у мяне две два варыянты. Я не паглядзела яшчэ ніводнага. Калі што, відэа, тыпу, я вось просто навяла яно, таму паказваецца. У меня як бы две думкі. Альбо гэта канал, які зроблены, каб да больш памяркоўнай аўдыторыі звяртацца. Ну, у сэнсе, што тых, хто не вельмі любіць дэмсілы, але і Луку не вельмі паважае, так? Альбо гэта сапраўды офісаўскі, як бы офісаўская прапаганда. Я такое называю «Наша ніваўская прапаганда» пакуль, але, магчыма, будзем называць вечарова-кефіровая прапаганда. Блин, кефіру захацелася жорстка. І, ну, вы можете заценить просто подписи, что происходит с Тихановским. Бабарика сильно обиделся. Что Статкевич там? Статкевич продавил Лукашенко. Я вельмі хочу гэта паглядзець, таму што, ну, я хочу сказаць пры ўсёй павазе, але ну, просто мне не падабаецца Вадзім Мажэйка ні як эксперт, ні як палітык, хоць бы ён сам адмаўляе таго, што ён нейкія палітычныя пасады ўсё ж такі займае. Чалы предупреждает белорусов. Белорус Бабарика перетрахивает Латушка. Вау! Что? Латушка и Федута жестко про Бабарика. Ну, нейкае реально просто тапленне Бабарыкі. Ну, але допустим, то бок я разумею, што можа быць такі байс агулам. Шкада толькі, што у Бабарыкі пакуль няма свайго СМІ, ведаеце, то бок які б рабіў байс у яго бок. Але, магчыма, гэта ўсё реально сапраўдная журналістыка. І таму, ну, як бы всё вось так. Там был, блин, недзе вельмі вось Лукашенко впал в маразм, сытые псы силовики, беда белорусов, шантажируют армией. Шапаров. Вау, что? Шапаров? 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 Карацей, як вы можете зразумець, тут, ну, просто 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 безумие. Вось. Я нават не ведаю, з чаго пачаць. Магчыма, я б паглядзела нешта больш кароткае. Латушка Федута жестко про Бабарика. Охота за детьми. Чьими детьми? Белорусов. Ага, армия для алкашей. Прабачце. Блин, можа, паглядзець Popular. Будет обвал. Мгм. Скоро встретимся. Латушка, где сейчас дети Мельниковой? Господи, таксама, самы мой любимый чалавек. Господи, я забыла, як яго клічуць нават. Халезін, Халезін. Я так і не разумела, хто это, калі што. Ну, калі мне нехта можа патлумачыць, хто такі Халезін, калі ласка. Я не памятаю, як і калі я яго першы раз пабачыла. То бок вось Тацяна Мартынова, Халезін для мяне аднолькава незразумелыя людзі, і як яны агулам, ну, чаму іх меркаванне важнае, я маю на ўвазе тут у публічным медыяпрасторы, так? А так-то меркаванне кожнага чалавека вельмі важнае, асабліва тых, хто знаходзіцца тут зараз на стрыме. Ну і цікава, што тут час ад часу з'яўляюцца як бы людзі, якіх я агулам хутчэй паважаю. Ну, там вось, Вольга Лойка, блин, нехта яшчэ быў, падаецца, Леў Львоўскі я тут бачыла. Я не разумею, ці гэта будзе размова з Бабарыкам самім. Скрытая миссия Бабарика. Алкаша, Господи боже. Карацей, я думаю, што я пачну з, прабачце. Вось гэта. Уборочная идет полным ходом. Что? Ці вы чуеце, толькі напішыце, ці вы чуеце то, што на відосе. Это важно. Военные делают на полях, а куда делись все те, кто должен работать на полях? Зачем из СИЗО людей отправляют на уборочную? Все сегодня вокруг главного события в стране и не только. Конечно же, поговорим о том, стоит ли вести переговоры с Лукашенко, какие есть шансы на освобождение политзаключенных и вообще, понимают ли белорусы в своем большинстве, что происходит вокруг Зараз я хочу, бля, я хочу паглядзець, якія агулам тут ёсць тайм-коды. Хапун в рассонах, репрессии в Беларуси, силовики сытые, Лукашенко кинул США, какие переговоры, Трампа плюс заключенные, битва за урожай, Беларуси не хватает людей, Координационный совет. Белорусы внутри страны. Боже, адкуль Шапару это ведае? Ну, ну, давайте пачнем з Хапуна. Начнем сразу с наболевшего, насущного. Это непрекращающиеся репрессии в Беларуси. Вот недавно был хапун в Рассонах, там около 350 человек задержали. Пропаганда предъявила это про то, что там был чуть ли не сатанистский шабаш, все были голые. В общем, какие-то ритуалы проводили на самом деле, когда выяснилось, не было там голых людей, люди просто собрались на природе, покутить, там послушать музыку, провести какое-то время там в палатках, шашлычок, все такое. По итогу вместе с детьми и взрослых, не разбираясь, забрали в какой-то там актовый зал. Детям, слава богу, выдали маты, на которых можно было спать. Все А, остальные. Эти маты, Да, хорошо. да, эти маты такие физкультурные. Да. Вот, остальные спали на полу. В общем, вопрос. Когда-нибудь Я выбачаюся, які Артём Шапараў смешны. Это просто жесть. Эти репрессии закончатся? Для чего вообще вся эта показуха? Уже и так вся страна напугана. Зачем вы трогаете людей, которые просто выходят на природу? Что вот это Так, такое? што ж скажа пра гэта Артём По-твоему? Шапараў? Ну, во-первых, закон «больше трех не собираться», он действует до сих пор. Он применяется избирательно, когда нужно, когда не нужно, чтобы человек всегда был крайний, всегда был виноват. В данном случае власти просто дают сигнал людям, что вместе собираться нельзя, даже если вы собираетесь просто поесть мясо, а то закончите на матах. Я читал новости о том, что их там в туалете избивали ногами, материли. Это прямой сигнал белорусам о том, что ни в коем случае не собираться Зразумела. Вместе. Власть боится. Она осознает, она видит Власть социологический опрос, боится. Она понимает, что белорусы не начали любить власть, начали просто больше ее бояться и меньше об этом говорить. И каждый подобный сбор для них — это опасность. Понятно, Справядлівасці дзеля, ну, якое пытанне, такі адказ. То бок тут ноль пытанняў да Арцёма Шапарава. Абсалютна, ну, як бы пытанне заўсёды пра тое, што гэта значыць, гэта не, ну, дэбільнае пытанне. Силовики, ну, давайте адразу да Это те люди, которые говорят, что нужно разговаривать с режимом, давайте спасать людей, снимать санкции, потому что, ну, потому что самое главное — жизни людей, но при этом жизнь режима будет продолжаться. Ну, на самом деле, Лукашенко подобный нарратив вбрасывал все 30 лет. Каждый раз, когда на него вводили санкции, Лукашенко играл на одном и том же. Да, я захвачу как можно больше людей, заберу их как можно в худшие условия в тюрьмы, а потом буду торговаться. И у него всегда это получалось, и для него это стало нормальностью. 20 год и то количество арестованных и задержанных людей, то количество репрессий, которые мы увидели, это следствие тех действий, так скажем, которые были произведены с ним за те 27 лет, которые он правил. Он понял, что этот алгоритм работает. Европейские страны интересуют жизни людей, даже если это люди не с их страны. Лукашенко срать. Белорус ты, француз, американец. Самое главное — власть и деньги, поэтому он может хватать людей и отправлять в тюрьмы. Если мы говорим сейчас о договоренностях, ну, Трамп попытался договориться. Лукашенко выторговал уколы для похудения для себя, и все переговоры на этом закончились. Вау. Все. І Обратите внимание. круто, что, ну, карацей, круто, что пропустили усіх астатніх людзей. Ну, там сотня, так, іншая палітзняволеных, якіх, так, можа, не пакінулі ў Беларусі, але ўсё ж такі яны на свабодзе. Гэта так. Просто Лукашенко вытрываў для сабе укол для пахудання. Гэта круто, крутая думка. Как только уколы получил, может, это и сарказм, но после этих уколов он перестал вести какие-либо переговоры. Так. Да, мы говорим, Это если может о большой сарказм, политике, может, там европейские нет. страны не хотели снимать санкции и так далее и тому подобное. Результата нет. Сколько людей было задержано после того, как Трамп освободил какое-то количество людей? Ну, как раз столько, сколько выпустили. В этом и соль. Нельзя договариваться с бандитами. Переговорщики Нельзя. Знают, что лучше с бандитами не вести Так, переговоров. яны Если таму і мошенник, вы Яны таму і перамоўшчыкі, што, ну, іх працы, ну, яны ж перамоўшчыкі, так, то бок перамоўшчыкі Шрёдингера. Выманил у тебя под какими-то, не знаю, уговорами определенную сумму денег, и ты ему эти деньги заплатил, то он будет продолжать с тебя их тянуть, при этом ничего тебе в обмен не отдавая. Знаете, как вот мошенники фотографии какие-то получили левые, да, и там: заплати, я тебе фотки отдам, удалю. Мгм. Человек заплатил деньги и продолжает платить бесконечно, пока не сорвется или пока у него не закончатся деньги. То же самое и с Лукашенко. Нет смысла договариваться с Абсолютно человеком, так который само. Всю свою жизнь и всю свою карьеру построил на лжи и обмане. Всё, прабачце, Ну как, я не представляю. немагчыма. Да. Думка зразумелая, у сэнсе, што, ну, і ад Шапарава таксама мала чаго можна тут, хутчэй за ўсё, новага пачуць. Давайте полный трэш Я вам предлагаю сейчас паглядзім. Вернуться в реальную Полный Беларусь из трэш, нереальной вернемся. Геополитики. Ты, как человек, который постоянно рассказываешь о том, что происходит внутри страны, полагаю, получаешь огромное количество информации, во всяком случае, больше, чем мы с Олей. И хотел тебя узнать, что происходит у нас с главным событием в стране. Это уборочная, это покос, это выкапывание картошки, сбор кукурузы и все остальное. Теребление долгунца, хотя уже дотеребили. Зачем Лукашенко отправляет военных? Он говорит, армия идет в поля, и, видимо, она идет туда, чтобы не только копать, но и охранять и следить за теми, кого из СИЗО отправляют тоже на уборочную. Куда делись специалисты, агрономы, механизаторы, доярки и все остальные прочие? Белорусы бегут из страны, это факт. Лукашенко не впервые говорит о том, что у нас не Мгм. Хватает механизаторов в Беларуси, и борется с этим привлечением мигрантов. Но мигранты, что с Пакистана, что с Узбекистана, приезжают, смотрят, что происходит в Беларуси, и бегут. Люты То есть даже хейтеры. Мигранты не хотят работать в Беларуси. Что касается военных, это вообще абсурд. Военные, МЧС, их отправляют на поля, при этом механизаторов, которые плохо работают или провинились каким-то образом, отправляют в армию. Абсурд. Но это реальность Беларуси такая. А Лукашенко ставит на ключевые должности Карацей, просто скажу, у меня ёсць меркаванне на гэты конт, тому что гэта просто як заўсёды ў Беларусі, шмат дзе ў эканоміцы, гэта штучная занятасць. Просто літаральна відавочна, што нам зараз там павялічыліся тэмпы прызыву і нават прызыву тых, хто тыпу ў запасе, так, там, напрыклад, тых, хто скончылі вайсковыя кафедры, туды-сюды, відавочна, што іх няма чым заняць. Іх займаюць вось такой хернёй. Я не ведаю, ці ёсць у гэтым, ну, як бы, можа, дадатковая мэта — гэта некага прыпугаць, але я не думаю, што нейкі лейтенант будзе жорсткія вайсковыя парадкі наводзіць у калгасе. І вы яшчэ паспрабуйце, калі ласка, гэта зрабіць. Таму што я думаю, што гэта маламагчыма. Вось. Але паглядзім, што, ну, зараз Шапараў сказаў толькі, што, ну, людзей не хапае, гэта відавочна, але іх туды адпраўляюць не як механізатараў ці даярак. Як бы іх туды адпраўляюць, не ведаю, ну, хутчэй як протадырэктароў калгасаў ці нешта такое, так, не будуць яны там нават газон касіць, не ведаю, але, можа, гэта хоць ім дадуць зрабіць. Карацей, Шапараў людей, которые не имеют никакого опыта, образования и понимания того, что происходит на этой Понимаете. должности. Ну, понимаете, у нас, например, мэр города мент, начальник ЖКХ мент. В полях работают военные, ребят, военные. Разбирать автоматы они умеют. Ну, яны не в полях працуюць, ёпрст. Бегать умеют. Стрелять, возможно, умеют. Возможно. Но как они будут убирать урожай? И как они соберут урожай? Каждая деятельность требует специалиста. А у нас всем занимаются менты, силовики и военные. Ну, абсурд. Что в реальности происходит? Да ничего, все в ужасе. Все в ужасе. Ну, понимаете, идешь на работу, и страшно. Не страшно, что, ну, ты там знаешь, что ты что-то накосячишь, а страшно, что подставят, подведут. Рассказывал мужик один, вот, буквально недавно даже видео снял, такой бесстрашный, но не сейчас, что ему угрожает начальник, ну, то есть это председатель колхоза какой-то. Ну, угрожает ему в прямом смысле слова, что нет, в армию пойдешь, будешь там в лесу. Ну, блин, ну какого хера? Человек отработал свое время и собрался идти домой. Нет, работай до талого, пока еще солнце не село. Мгм. Так это получается Закономерно. Какой-то круговорот рабства в природе, в белорусской. Ну, он это и строит, он же это и строит. На самом деле, мне кажется, вы меня простите, я, на самом деле, это настолько банально, насколько и раздражительно. Вот серьезно, я без шуток говорю. Потому что один старый дед придумал какую-то систему, которую Цікавая думка, што, значыцца, Шапараў прапануе не перамаўляцца з рэжымам, таму што гэта преступники. Пры гэтым, як мы зараз даведаліся, ён прызнае, што ну, не такая ўж і добрая сітуацыя у Беларусі з агулам з гэтым, з усім, як бы з працаўладкаваннем, гэтак далей, всё вельмі добра, людзі рабы, окей, але пры гэтым, як бы, я не разумею, што чакаецца той ад, як бы, што збіраецца з гэтым рабіць тая палітычная плыня, якую Шапараў ну, як бы, прапануе ці прадстаўляе, так. То бок это такая плыня чакання, не згібання, не перагінання, не перагартання і гэтак далей. Цікава, што, ну, як бы, і пры гэтым, ну, і просто моя думка такая, што калі мы хочам з гэтым нешта рабіць, то пажадана неяк апынуцца ў краіне, бляха-муха. Але, можа, я, канешне, жорстка памыляюся. І, ну, я просто не ведаю, што збіраюцца наступныя 5 гадоў рабіць вось такія людзі, як Арцём Шапараў, прыхільнікі той палітычнай плыні, якая ёсць. Яны збіраюцца просто ныць, просто ныць. Яны будуць просто ныць увесь час, пакуль нешта не здарыцца, пра тое, як усё ў Беларусі дрэнна. Тыпу, я не адмаўляю, што Беларусь усё вельмі дрэнна, вельмі дрэнна, ну прям вельмі дрэнна. І ну, як бы, але і уся думка звычайна вакол таго, што так, там усё вельмі дрэнна, і ўсё. Максімум, які мы можам чакаць, гэта заява. Але нават, ну, нешта я заяваў пра нейкія, ну, крутыя вось гэтыя там пра стан працуючых у Беларусі не бачыла, але, можа, таму, што у нас, напрыклад, у Каардынацыйнай радзе няма камуністаў там ці сацыялістаў, ці сацдэмаў, можа быць, таму. Але, ну, карацей, ўсё гэта ныццё я зразумела. Давайте паглядзім, ці нейкі іншы кантэнт будзе ныццём. Давайте паглядзім вось гэта. Хорошие белорусы ярко проявили себя Блин, тут што? Ага, не зразумела. Я так разумею, што гэта пра інтэрв'ю, а не, тут 2 тыдні, не ведаю, цікава, чыё гэта будзе інтэрв'ю. Давайте паглядзім. Якраз даволі свежыя навіны, то бок я іх яшчэ, магчыма, не ведаю. Пра дыверсію на Інтэграле дакладна не чула. Давайте паглядзім. Заявление На прошлой Колесниковой. Неделе. Давайте Вновь поглядзім. Пора наводить мосты, а не стены строить. Мария Колесникова Мгм. Выступила на открытии фестиваля музыкального в Германии и в очередной раз обозначила позицию. Давайте вести диалог с режимом. Хорошие белорусы — это получается как хорошие русские. Только у тех наши мальчики с трусиками, а у хороших белорусов их мальчик с усиками. Друзья, нам нужно срочно придумать свое название для хороших белорусов, чтобы не было Что? Кальки с россиян. Свои варианты предлагайте в комментариях. Помните, что Подождите, что? Мальчики в трусиках. У нас. Так, ну я ўсё яшчэ так, то бок моцна, як бы, пасля інтэрв'ю з гэтым, з Шапаравым, мне падавалася, што гэта просто такі дзіўны кантэнт, але зараз гучыць нават не пра офісаўскі, я не ведаю, тыпу, я настолькі радыкальнай думкі не чула даўно. Так. Мне ўсё яшчэ ніхто не сказаў, ці чуваць, дарэчы, нешта, я это зараз праверу. Прабачце, важна. Я хочу зразумець, ці чуваць. Так, чуваць. Карацей, думка, окей, то бок, што што добрыя беларусы. Ладно, трэба зразумець, што такі добрыя беларусы, таму што тут быццам бы думка, што добрыя беларусы — гэта Лукашенко, але чаму, я не зразумела. Ваша активность, лайки, комментарии, подписка помогают нашим видео попасть на экраны к Мои большему відэа, количеству белорусов. Маім стрымам трапіць на большую колькасць. Ага, Нужно вести диалог с режимом об освобождении политзаключенных. Нужно, но при этом стоит помнить о том, что цель Лукашенко — сохранение власти любой ценой. Предусматривает ли так называемый диалог, к которому призывают хорошие белорусы, отстранение Лукашенко от власти? А, Может быть, мы добрыя беларусы. Я добры беларус. Блин, это круто. То бок, а ён дрэнны беларус ці што? То бок, ён відавочна супраць перамоваў. Ага. Ну, відаць, так, такі bad boy. Дорожную карту по демократизации страны? Очень сомнительно. Если диалог ведется не между белорусами, а по линии режим Лукашенко, США, Евросоюз, то это никакой не диалог, а торговля людьми. Вы торгуете освобождение тысячи человек, на их место придут еще тысяча новых. Не придут. А уверены? Когда-то разве было иначе? Для тех, кто живет в 20 году, нужно напомнить, что до 20 было еще 25 лет, и вот уже 30 лет все по кругу. История циклична. Это да, но Ну, есть истории, калі што, там апошняе, там, калі ў 14, 15, 16 годзе адпускалі людзей, ну, не сажалі новых. То бок, ну, іх пасадзілі новых у 20 ужо годзе, але я думаю, што гэта не было запланавана рэжымам, пасадзіць там у 20 годзе тысячу людзей за краты. Гэта адбылося ў выніку прайгранай рэвалюцыі. Вось. Але цікавая думка, так што, ну, не трэба нават старацца нешта рабіць, бо ўсё роўна нічога не атрымаецца. Гэта круто. Крутая думка. Которым пора заканчиваться. А торговля не закончится никогда, потому что товара у Лукашенко миллионы, и в нашем случае можно говорить миллионы голов или поголовья. Потому что именно такое отношение к людям у пастуха Добра. То бок толькі што, ну, ён кажа, што ў пастуха такое параўнанне, але гэта ягонае параўнанне. Ён параўнаў толькі што беларусаў з скатом. Цікава. И его помощников. Эй, ты, тебе легко говорить, а ты подумай о людях, которые в тюрьмах. Ты у них спросил? Нет, не спросил. Но те, кому посчастливилось выйти, сами говорят. Вот пост Натальи Дулиной с небольшими сокращениями. Мгм. Крутая дилемма: вести переговоры с Лукашенко или отрезать его от цивилизованного мира. И эта дилемма не теряет своей актуальности. Сторонники первого варианта продолжают отстаивать свое Так, я згодна, што яна не губляе актуальнасць, але толькі таму, што прыхільнікі вось гэтага боку адразання цывілізаванага свету трошкі ну, прапусцілі, што Лукашенко, ну, ўжо і не тое, каб цікава толькі гэта, так, толькі вяртанне ў цывілізаваны свет. І яму агулам цывілізаваны свет не вельмі цікава. Яму як бы цікава, каб ягонае эга палашылі, так? Цывілізаваны гэта свет ці не цывілізаваны, як мы бачым зараз, ну, яму не вельмі актуальна. Актуальна, каб просто як мага больш краінаў, людзей, палітычных лідараў, гэтак далей. От цивилизованного мира. И эта дилемма не теряет своей актуальности. Згодна. Дзякуй. Вось ён сюрпрыз, пра які я казала. Калі ласка, калі вы не аглохлі пасля гэтага, адпішыцеся. Вось, і напішыце яшчэ, што вы думаеце наконт кантэнту YouTube канала «Вечаровы кефір». Мне пакуль реально жорсткі хейт-вотч, прям, тыпу, гэта вау. Просто кожная думка заставляе мяне сумнявацца ў тым, ці агулам існуюць яшчэ нерадыкальныя думкі ў беларускіх дэмсілах. І так, я просто яшчэ хацела сказаць, што не ве там ён далей зараз будзе нешта казаць, але я не зразумела, ці вось гэта толькі выразка з паста Наталі Дулінай, таму што я не чытала. Блин, там нешта не нейкае яшчэ надгроб'е, на котором напісана «не народзіц», што нешта не молчаў. Палітычны ў Беларусі, ну, карацей, цікавае агулам, усё. Вось і там далей ён зараз будзе думку нейкую казаць, і мне цікава, ці гэта думка Наталі Дулінай ўсё ж такі, ці гэта ягоная думка. Я разумею, што існуюць як бы больш жорсткія прыхільнікі санкцыйнага падыходу, але, ну, нават як бы я такім лічу хутчэй там Паўла Латушку, так? Але яны ўсё роўна топяць зараз за круглы стол. Гэта просто нейкі вось тое, што, Боже, я забыла, іх клічуць, гэтага чалавека. Гэта вельмі радыкальная думка, тыпу, што ўвогуле нельга нешта рабіць увогуле. Таму што калі мы нешта зробім, мы альбо прайграем, альбо мы уже прайгралі, альбо, ну, тыпу, сядуць яшчэ большая колькасць людзей, неважна, колькі людзей мы адпусцім. Ну, давайте далей. Реально круты відос, круты. Усім, у каго моцныя нервы, раю па пачытаць. Сторонники первого варианта продолжают отстаивать свое мнение. Его ключевой аргумент – спасти людей. Их оппоненты, политические, этические, стратегические, называйте как угодно, по-прежнему не устают объяснять, насколько в данном случае обманчив и вреден лозунг «Главное – жизнь человека». Как бы это ни было парадоксально, пишет Дулина. Вообще-то, я тоже за то, чтобы спасать людей, но ведь спасать нужно не только тех, кто в колониях, спасать нужно всех, кто сидит в тюрьме, Мгм. Имя которой Беларусь. А то, что это тоже тюрьма, только с более широкой территории, давно уже стало очевидным. В этой тюрьме начальство игнорирует и нарушает законы, и придумывают же новые. Сейчас обсуждается новый закон, согласно которому государственные учреждения имеют право просто не отвечать на запросы граждан, якобы в случаях злоупотребления правом обращения. Недавно Лукашенко произнес полную гневных эмоций тираду. Мол, кто плохо работает в сельском хозяйстве, поедет на границу с Украиной в армию. Эта очередная истерика привлекла внимание демсил тем, что опять напомнила о готовности Лукашенко вступить физически в войну. Но никто не возмутился, как он лихо распоряжается человеческими судьбами. Если начинал он как председатель Бля, кожны прадстаўнік як бы кожнай дзяржавы, кожнай краіны свету, я думаю, ну, як бы амаль кожнай краіны свету у пэўны момант разважаў пра тое, што грамадзянам ягонай краіны трэба будзе недзе пайсці ваяваць. Ну, то бок Трамп кажа абсалютна тое самае. Ну, пра Украіну як бы тут відавочна, там людзі ваююць, і хутчэй за ўсё ім прыйдзецца ваяваць яшчэ доўга, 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 альбо, ну, спадзяюся, што не так доўга, як гэта пакуль назіраецца, так. Таму просто, ну, мне, я як бы разумею вось гэта жаданне зрабіць з рэжыму Лукашэнкі нейкі архізло. Я яго такім і так лічу, просто гэты аргумент не працуе на гэта. Гэты аргумент працуе, ну, тады на кожную дзяржаву кожнай краіны, то бок на Польшчу плюс-мінус таксама працуе, таксама, як і на Беларусь. Совхоза, сейчас он ведет себя как помещик, у которого 9 миллионов крепостных. Наталья Дулина дальше пишет о политзаключенных, которые выходят на волю. Кто-то выходит, полностью отсидев срок, кто-то по помилованию, кто-то с насильственным выталкиванием из страны. Так вот, многие из тех, кто остался в Беларуси, не могут найти работу. Официально это очень нелегко. Многие не могут ни счет в банке открыть, ни телефон подключить на свое имя. К тому же им государство угрожает, что за любую провинность они могут молниеносно вернуться обратно в колонию. У всех тех, кто и кого вышвырнули за границу, аннулированы паспорта. А давайте поменяем ракурс и взглянем на нашу принципиальную позицию немного по-другому, говорит Дулина. Вам не кажется, что идея на уступки пойти, а по-другому вы не договоритесь с Лукашенко, чтобы он отпустил Ну, людей? Дарэчы, не ва ўсіх, то бок апошні выпуск, там 10 чалавек, падаецца, які быў з Пачобутам Анджеем, так, ну, як мінімум я ведаю, што у Анджея Пачобута застаўся паспарт, то бок пра гэта неяк можна дамовіцца, просто што, напэўна, гэта складаней. Вось. І гэта там двухтыднёвай даўніны ролік, таму я думаю, што яны пра гэта ведалі, так, это там некалькі месяцаў назад было, выпуск Пачобутам. Вы обесцениваете их поступки, их выбор, их жертву. То есть они все это время посидели в тюрьмах, чтобы вернуться теперь к исходной точке, тому, против чего мы протестовали в 20 Так, але яны ў любым выпадку да гэтага звяртаюцца. То бок яны альбо выязджаюць, бо ў краіне немагчыма жыць, пра тое, што сказаў спадар толькі што, Альбо яны застаюцца ў краіне, там немагчыма жыць, альбо жыць вельмі складана там, у пастаянным страху, трывогах і гэтак далей. То бок, ну, мы ў любым выпадку вяртаемся дагэтуль, як да той жа самай пазіцыі, там нават горш за тое, што было да 20-го года, калі мы кажам там пра прамежак 15-20, так. Ну і нават за ўсю гісторыю, то бок большасць гэтых людзей ніколі не сидзела ў турмах, магчыма, ніколі не была нават на пратэстах, так, і гэтак далей. То бок так, мы вяртаемся, людзі, якія сыходзяць, выходзяць з турмаў, яны вяртаюцца ў больш жорсткія ўмовы жыцця, чым гэта было да таго, як яны селі. Але яшчэ раз, чаму гэта аргумент у бок таго, што не трэба перамаўляцца з рэжымам? Я реально не разумею, чаму гэта значыць, што нам нельга перамаўляць, і як гэта ўвогуле прыніжае паступкі тых людзей, якія змагаліся ў 20-м годзе, так, некаторыя з іх селі у турмы у тым ліку. Але як гэта прыніжае іх іхнія думкі? Некаторыя нават памерлі. То бок так, гэта людзі, якія змагаліся ў рэвалюцыйныя часы, калі казалася, падавалася, што ўсё можна вельмі хутка змяніць, так, але зараз прайшло 6 гадоў, хутка змяніць не атрымаецца. Ну і, ну, што з гэтым, што, як бы, так, прыйдзецца працаваць у доўгую, і, ну, варыянтаў значна больш за два, як бы, але так, усё зводзіцца да таго, што проста сядзець і чакаць, калі нешта здарыцца экстраардынарнае, альбо, ну, нешта рабіць яшчэ ў гэты час. І рабіць можна абсалютна рознае, у тым ліку спрабаваць перамаўляцца з рэжымам, каб павяртанне людзей альбо ўмовы людзей, якія ў Беларусі знаходзяцца, выходзяць з турмаў, напрыклад, палепшыць. Гэта ж таксама праца, якую нехта мусіць зрабіць. Чаму мы адмаўляем гэтым людзям у праве жыць у сваёй краіне, у тым ліку як дэмсілы, не працуючы на тое, каб паспрабаваць гэтыя ўмовы для іх жыцця там палепшыць? Этом году. Вот об этом думает кто-то? В соцсетях недоумевают. Как так? Сами бывшие политзаключенные выступают за давление на режим, не рвутся освобождать остальных. Странно, правда? Кто-то возмущается. Вот сами на свободе, а на других наплевать. Задумайтесь. Алесь Беляцкий, имеющий огромный опыт Ну, просто ёсць, як бы, так, ёсць група людзей, былых палітвязняў, якія кажуць пра тое, што так, трэба працягваць ціск, усё такое, трэба ціснуць яшчэ больш. Але ёсць, ну, мне падаецца, што такая ж па колькасці людзей, можа, менш галосная група людзей, якая кажа, што, тыпу, трэба працягваць гэты трэк, каб яшчэ больш людзей выходзіла з турмы. Репрессий со стороны режима, выступает за непримиримое ужесточение санкций. Наверное, это не просто так. И вот что бывшая политзаключенная говорит о торговле Наверное, это не просто так. Беляцкі заўсёды быў за ціск, то бок, ну, ён просто такі чалавек, у яго такія палітычныя погляды, і так сталася, што ён, ну, яшчэ і даволі доўга ў гэтым руху, і зразумела, што яго вельмі вялікае імя, у тым ліку праз тое, што ён нобелеўскі лаўрэат. Але чаму тут такое ўжо апеляванне да аўтарытэту адбываецца? Ну, карацей, всё, думка сфармаваная, што гэта офісаўская прапаганда. Людьми в ответ на красивые речь Колесниковой про то, что нужно разговаривать друг с другом и особенно уметь слушать, понимать друг друга, строить мосты, а не возводить новые стены, что диалог — это не признак слабости, а выражение силы, что культура помогает нам сохранить внутреннюю свободу. Это прекрасные слова, и в них хочется верить. Поэтому у Дулиной есть просьба. Если по какой-либо причине ее опять посадят в тюрьму, ну, мало ли, что может случиться, то, пожалуйста, говорит Дулина, не нужно меня вытаскивать оттуда, идя на сделку с режимом. Я тоже хочу сохранить свою внутреннюю свободу, и это станет моим выбором. Блин, ну, цікавая думка Дулінай. Я не ведаю, то бок, калі я траплю да турмы, калі ласка, выцягвайце мяне. Мая ўнутраная свабода, канешне, нікуды не дзенецца ад гэтага, што я ў турме ці нешта такое. Але і я не лічу, што сядзець у турме — гэта нейкае дзеянне максімальнай праявы адвагі, якое можа зрабіць беларус у змаганні з рэжымам. Я спадзяюся, што я яшчэ нешта зраблю. Вось. Не памершы у турме ці не страціўшы там сваё здароўе. Але калі Дуліна так хоча, то, канешне, Яе выбар. Быть белорусом в России смертельно опасно. И дело не в украинских дронах. В Пскове россиянин убил белоруса, Валерия, звали так белоруса, за то, что тот требовал уважать белорусскую нацию. Трагедия разыгралась еще в марте 24 года в одном из Вау. Псковских общежитий, но только сейчас во всех красках попала в СМИ. Белорус Валерий, который стал жертвой отбитого русского, жил в России с 90-х, но не обрусел до конца. И в разговорах с коллегами по стройке не забывал напоминать им, что нужно уважать все нации, в том числе белорусскую. Так, ладно, я нават, ну, я не ведаю, ці трэба гэта глядзець. Так. Як могуць выглядаць перамовы з рэжымам, калі хто з кім, пад чые гарантыі? Беляцкі казаў пра неабходнасць дыялогу яшчэ ў 21. Так, ён казаў, але ўсё ж такі Беляцкі як бы сапраўдны праваабаронца ў тым сэнсе, што ён заўсёды выступае за як бы за праваабарончы падход, у тым сэнсе, што ён жорстка супраць гвалту, так, і гэтак далей, мірныя сходы, як бы ўсё такое. Але зараз мы бачым, але зараз мы бачым, што шмат у яго рыторыцы змянілася. Да нас далучыўся Іван Краўцоў, які зараз, напэўна, нам раскажа нешта пра пазіцыю Беляцкага наконт ціску. Іван, ці патрэбны Слушай, ціск? я не слышал, что ты обсуждал до Блин, этого. Ладно. Я Да. увидел ссылку в чате, просто подключился, мне показалось это прикольным. Ну, ты знаешь, я могу высказать мнение на любой счет. Ты Так, говоришь, вось. что надо, меня подними среди ночи, я, в принципе, расскажу. Я Добра. уже здесь в наших оппозиционных делах с 2020 года уже могу генерировать любой текст. Резолюции, конвенции, критиковать, поддерживать, все что угодно, кого угодно. Хочешь, Павла Латушко поддержу, хочешь, раскритикую, не проблема. Це, глядзі, ты ведаеш такі канал «Вечаровы кефір»? Нет. Блин, я можем потом паглядзець, але агулам цікава, тому што ён 7 месяцаў назад з'явіўся першы ролик у іх. Окей, это твой? Не, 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 не. Окей, ладно. Ну, такая. І гэта, тыпу, яны робяць ролики пра беларускую палітыку агулам з рознымі, прычым беларускімі дзеячамі. І я спрабую зараз зразумець, ці гэта офісаўская прапаганда, ці яны просто спрабуюць працаваць на аўдыторыю такую, якая, ну, шэрая, так, якая не той каб за нас, але і Гойдается, гойдается кто? Гойдаецца. Так, я Хістаецца, зараз покажу. хістаецца. Так, зараз я покажу. Вось гэты чел яго робіць. Окей. Як я забыла, як яго клічуць, господи. А, ну, который был в «Стране для жизни», да, Так, я так, тоже не так. помню. Да, да, он Вось. такой. И потом Тихановский их там выгнал всех. Так, і яны робяць зараз відосаў шмат супраць Бабарыкі і супраць Ціхановскага, дарэчы, таксама. Ну, А, такі, понятно. ну, крытыкуюць. І Ну, вось это тут ж в відос стиле СДЖ, там же такое, типа, этот, Ну, знаешь, типа, как это, «Свободные волки». Блин, ну яны ж як бы вакол Анархисты, Ціхановскага, анархісты, яны ж вакол Да. Ціхановскага ўсе аб'ядналіся, Ну, ведаеш? ну так правильно, так а ты вспомни, что такая СДЖшники в 20 году, это вот были такие вот, да, анархисты, там, кто-то там что-то с регионов, с районов, там, все, я помню, всегда они что-то бегали, придумывали, то есть такой, наверное, стиль сохраняется. Але бачыш, ён як бы у кашулі, у пінжаку, як бы ён ужо не просто анархіст, ён не чал з Мгм. Спартыўнай формай. Карацей, ён кажа, ён тут разбірае пост Мгм. Дулінай пра тое, чаму Ну, он не нельга. разбирается, слушай, ну не разбирается ни в чем. Если кто говорил за 5 лет, он так ничего не понял, честно Конечно, говоря. Конечно. Але ён кажа пра тое, што ні ў якім разе нельга перамаўляцца з рэжымам, таму што гэта здрада. Усё Мгм. такое. У тым Ну, ліку ён конечно. прывёў тут Беляцкага, так, як аўтарытэта, што вось Беляцкі за ціск. І тут вось у чаце ўзгадалі, што ўвогуле Беляцкі у 21 годзе яшчэ заклікаў да дыялогу, так, з рэжымам, там, Мгм. да агулам да нацыянальнага дыялогу, Мгм. што б гэта не значыла. Вось, як ты думаеш, ці змянілася агулам думка Беляцкага? Ці, ну, як бы, чаму А чаму я, честно говоря, не понимаю, почему это важно. Потому что, ну, то есть мы, то есть у нас неймдропинг какой-то, то есть мы пытаемся, Апеляванне да типа, аўтарытэту жорсткага. Знаешь, собрать, типа, вот у нас вот такие вот имена за диалог, такие-то имена против диалога. Но это же вопрос как бы профессиональной оценки и стратегии в политике. Есть большая проблема общества нашего комьюнити оппозиционного, ну, она, в принципе, естественная, что при маргинализации и при, скажем так, ухудшении ситуации как бы преобладает уже не профессионализм, ориентированный на задачи, а идеологическая компонента. Поэтому, мне кажется, все эти споры о том, кто какой моральный лидер, по каким установкам, что сказал, это как раз вопрос идеологической консервации, идеологической консолидации. То есть ищется, собирается иконостас, да, иконостас, и потом по заветам этого иконостаса можно как бы заниматься психологической самоподдержкой, да, что типа я все сделал правильно, я ни в чем не ошибся, но жизнь, сука, несправедлива. Ну, тут же надо понимать, что мы все люди морально-этические прежде всего сами по себе, индивидуально. Морально-этический выбор – это наш индивидуальный путь. Как мы помогаем людям и так далее, так далее. Но если мы занимаемся политикой и мы претендуем на захват власти, на захват в смысле получения, я не говорю силовой захват, то меня сейчас подпишут опять, хотя мне уже статей хватает, то мы же должны, ну как, это знаешь, это как любой, вот не знаю, вот менеджер в большой компании, да, вот он должен как бы ориентироваться на моральных лидеров, или он должен ориентироваться на эффективность работы компании, чтобы она зарабатывала прибыль, чтобы она выполняла бизнес-задачи. Но это всегда баланс, это всегда компромисс. Но у нас ориентации на эффективность уже давно нет. Поэтому вот идет подписывание вот этих моральных фигур. Вот. Но это всего лишь консолидация как бы базы, потому что те люди, которые стали профессиональными активистами, которые, ну, либо сделали выбор личный остаться в политике, либо не смогли по какой-то причине уйти в бизнес, им сейчас важна консервация, им важно пережить эту зиму. Как уже много раз оппозиция Беларуси переживала зиму. То есть были, да, мне принесли эспрессо-мартини как раз, вот, как много раз уже, вот если посмотреть, там Анатолий Лебедько, при всем уважении, очень много зим переживал. Есть статья Пикулика, я всех отправляю, и Софии Бетфорд про то, как белорусская оппозиция профессиональная, она на этом рынке работает, как она пережидает эти циклы. Поэтому, слушайте, вопросы морали и вопросы результата, к сожалению, разные вопросы, они несовместимы. Их надо рассматривать отдельно. Каждый раз, когда мы берем морального лидера и пытаемся этим обосновать правильность стратегии, мы совершаем методологическую, логическую ошибку. Потому что правильность стратегии оценивается результатом, а мораль и принципы оцениваются, скажем так, личной совестью и там, не знаю, отношениями с людьми персональными прежде всего. Ну вот так. Але, ну ты ж разумееш, што вось гэта пытанне перамоваў ці ціску на рэжым, гэта не, ну, як бы мала ў чым пытанне эфектыўнасці, у тым сэнсе, што мы не ведаем, які будзе вынік, так? Мы зараз нас нават... Нет, почему? Слушай, я не знаю, почему мы не ведаем. Ну, во-первых, есть как бы по всем стратегическим фреймворкам ситуации неопределенности, нужно пробовать. Это все скажет. Вместо типа там планирования нужен probing, то есть пробы, да. Так. Американцы попробовали, у них что-то получилось. Ну окей, как бы, когда мы изначально ставим барьеры, говорим, что пробовать нельзя, уже ошибка по всем канонам там, подходов, стратегий и так далее, и так далее. Вот. Второе, как бы тут уже как бы политологические истории, ну, много там написано литературы, ну, тут уже, знаешь, вопрос эмпирики. Вот у нас Автушка Сикорский, наш с тобой фракционный этот коллега. Так. Ці гэта знік Іван, ці гэта знікла я? Пытанне. Stream is healthy. Так, значыцца, знік Іван. Ну, давайте яго пакуль... Іван! Я яго пакуль с... Окей. Мне цікава, што ён хацеў сказаць, калі шчыра, пра Аўтушку Сікорскага. Таму што я не ўпэўненая у тым, што ён хацеў сказаць, і гэта не я, калі што. Але можа, гэта, магчыма, сам Аўтушка Сікорскі вырашыў нас гэта уварвацца ў стрым і абрэзаць. Вось. Так, слухайце, ну, ад Івана прагучала думка, і я хачу яму задаць яшчэ пытанне наконт таго, я згодная з тым, што нельга не спрабаваць, але як бы што ж, што рабіць, калі не ты оўніш працэс, як бы не прыхільнікі дыялогу зараз не оўняць працэс, і нешта няма нават разумення, калі гэты оўнінг можа да нас прыйсці. Вось. Я, то бок, я разумею, што зараз мусіць адбывацца адвакацыённая праца ў кірунак агулам дыялогу, Але ці, ну, як бы, якім чынам яго прасоўваць, калі не ты галоўны гулец у гэтым кірунку? Цікава, што Іван сказаў пра тое, што так, я ведаю гэтага чэла, ён нічога не разумее. Цікавая думка. Я агулам ад журналістаў мала чаго спрабую, каб яны разумелі. О, падаецца, Іван вярнуўся. Прывітанне, Іван. Сел ноутбук, да. А, блин, Сори, прабач. всем, прошу прощения. Не заметил, не подготовился. Плохо Ты подготовился. что там з Иваном, ой, господи, з Иваном Кравцовым, з Аўтушкам С Сікорскім? Автушкой, Что он слушай, там? так Автушка, он там постоянно вот в чате реформаторов, вообще любимый его тезис. То есть если мы берем эмпирические исследования, да, ну, эмпирические, которые базируются на социологических методах, которые, в свою очередь, базируются на научных математических методах, да, то там есть очень четкая статистика, во-первых, про циклы жизни политических движений в эмиграции, про то, как авторитарные режимы ведут себя под изоляцией и санкциями, и про то, какая вероятность демократизации режимов при разных стратегиях. И там как бы подавляющее статистически есть превалирование того, что при изоляции, при там, как сказать, то есть режим консервируется. То есть смех смехом, но это понижает шансы на демократический транзит. Потому что Беларусь оказывается в орбите государств, строящих тоталитарную систему. Спонсор этого мировой, прежде всего, Китай сейчас. Вот. И это все находится вот в этой вот орбите странных государств, где не работает LinkedIn. Китай, Россия, Беларусь, вот как бы Мгм. Отличная компания, да, вот там все по-другому. Там и Wi-Fi, понимаешь, по паспорту, и, значит, в принципе, информационная инфраструктура и изолирована, автономна. Ну вот так, поэтому эмпирическими исследованиями тоже подтверждается. С точки зрения методологии, стратегии это тоже подтверждается, что надо пробовать. Ну и в-третьих, как бы логика базовая. Базовая логика. Ну, Как з гэтым у бы, нас заўсёды былі праблемы. Да, ну с этим проблемы, ну потому что интересы другие, интересы другие. То есть, опять же, совершенно разный статус-кво. То есть, если ты символ борьбы, то в твоих интересах символом продолжать оставаться. Вот как с Радой БНР, например, да? Мгм. Нет смысла распускать Раду БНР для Рады БНР. Нет смысла ради БНР уничтожать себя. Нет смысла ради БНР говорить: мы теперь как бы идем на компромиссы. Потому что их уникальный value proposition на политическом рынке — это именно в том, что они не идут на компромиссы, что они Мгм. Хранители этой настоящей государственности там, с 20-х годов 20 века, которую как бы вот мы потеряли, и мы восстановим. Я уверен, Ивонка Сурвило, она не уже не молодая женщина, пожилая, я уверен, она передаст мандат Светлане Тихановской. Это практически читается полностью. То есть я думаю, это как бы есть такой план, они уже там познакомились, Франок их уже познакомил, Ивонка выступает уже на конференции «Новая Беларусь». И я Ну, уже думаю, не першы раз. Что этот символизм, да, он очень важен. Потому что как в Польше вот там передали, если ты помнишь, Польская Народная Республика свой мандат вновь образованной демократической Беларуси, я думаю, вот Польша. Наша националистическая позиция, да, которая Мгм. Как бы, ну, потому что она по идеологии националистическая. Если мы посмотрим, как сейчас выстраиваются нарративы, это нарратив партии БНФ. В принципе, БНФ 3.0. Ну, это понятно, потому что Винцук Вячорка был председателем партии БНФ после раскола с Поздняком, и у них там между собой конкуренция. И Франок, естественно, продолжает эту линию, Мгм. Которую он впитал с молоком отца. Ну, или Мгм. не с молоком, я не знаю, там, ну, с чем впитывают у отца, но с чем-то впитывают. Психоаналитически, там, не знаю, с фигурой, с Мгм. Большим другим или чем-то. Он продолжает эту линию. Поэтому с этим все понятно. Абсолютно нет ожидания, что им нужно это делать, нужно как-то идти на компромисс, потому что в этом их сила. Поэтому, ну, нечего ожидать. Слухай, Поэтому компромиссы поэтому идут с других игроков. Они поэтому идут от американцев, они будут идти от европейцев, они будут идти от украинцев. То есть все, кто занимается прагматикой, а не идеологией, Мгм. Будут эти действия. Кто занимается идеологией и символизмом, этих действий не будет. Ну, глядзі, просто пакуль гэта даволі песімістычна для тых прыхільнікаў дыялогу, так, якія ёсць, таму што ўсё ж такі як бы оўняць працэс зараз вось гэтыя людзі, кансерватары, як ты іх назваў, так, якія хочуць, каб перажыць зіму, так, яны не цікавяцца тым, што там будзе далей у бліжэйшай будучыні. Ну, як бы што просто што рабіць у такой сітуацыі, калі ўсё ж такі, ну, я не ведаю, ці пагодзішся ты з гэтым ці не. што ў Ціхановскай, офіса УПК ўсё яшчэ як бы больш уплыву на еўрапейскія кабінеты і офісы, чым там у ва ўсіх прыхільнікаў перамоваў разам Слушай, узятых. Тоже это всегда, знаешь, это и с перамовамі есть проблема, что мы как бы, тут же как, вот я же, ну, я знаю процесс изнутри, и в пиаре политическом всегда есть вопрос установления причины и следствия. У нас вот сейчас обычная новость на «Зеркале» или где-нибудь. Там Испания приняла решение продлить там действие паспортов белорусов, там, которые просрочены. Напомним, полгода назад Светлана Тихановская встречалась там с тем-то, с тем-то. Как бы ничего не утверждается, нет утверждения, что это причинно-следственная связь. Но ощущение создается, что вроде как бы, наверное, это повлияло. Абсолютно не факт. С точки зрения механизма принятия решений, скорее всего, просто накопилось какое-то количество вопросов, есть политический контекст, МВД там обратилась, они там в процедурном порядке. Как это работает? Потому что есть куча антипримеров, когда Тихановская встречалась, и наоборот ухудшались условия в Литве, Мгм. Да, но эти антипримеры с точки зрения пиара, ну, их не подсвечивают. Никто не пишет, что вот там в Литве ограничили там какие-то права, а напомним, там Светлана Тихановская полгода назад встречалась, вот и так далее. Так никто не пишет. Вот, поэтому создается как бы ощущение некого влияния. На самом деле это все контекстная работа. Как и у тех, кто агитирует за переговоры, это на самом деле просто оформление, это корреляция. То есть это оформление некой повестки, в которой есть интерес внутри определенных стран Евросоюза. В Литве сейчас там премьер, поменялся премьер, у них сейчас больше прагматики, у них вот больше интереса иметь белорусов, которые про это говорят. В Германии тоже сейчас больше интереса, они становятся более консервативными. Да, ЦДУ борется за голоса еще более консервативной публики, конкурируют с АФД, они понимают, что конкуренция будет между ЦДУ и АФД, что им нужно искать прагматику. Вот и появляется запрос на повестке. Но в целом это все равно связано с Украиной, с войной в Украине. Как только этот вопрос будет стратегически решен, Евросоюзу в целом на белорусских активистов будет, ну, по большому счету, ну так, да, как-то учтут Мгм. Мнение, вот, но в целом, если будет принято политическое решение, то понятно, что это не помеха. Оформить это правильно там в СМИ и так далее, не проблема. Сейчас вот, пожалуйста, Международный олимпийский комитет принял решение, что можно не ограничивать белорусских спортсменов, уже там теннис, какие-то автогонки, что-то еще, уже все, белорусские спортсмены выступают под своим флагом, никто про это в оппозиционных СМИ не пишет. Я помню, сколько было воя, когда МОК ограничил Олимпийский комитет, вот мы добились. Сейчас как бы отмена решений пошла, где информация о том, чего добились, ничего не добились. Поэтому, слушайте, мы как бы тоже все играют на публику, поэтому я, честно говоря, Лиза, не переживаю. Вот. В Но этом ты гэтым смысле знакаміты, што ты асабліва не Не, ну, перажываеш. Но в этом смысле это же блогинг. То есть это попытка информационно влиять, Мгм. Информационно влияет. Но информационное влияние по сравнению с структурным влиянием и имение там ресурсов финансовых лоббизма или ресурсов там, я не знаю, там власти, ну, это очень ограниченный инструмент. То есть, ну, это 15%. То есть из-за Мгм. Личных там каких-то предпочтений, там, не знаю, Кая Каллас, ей нравится там Светлана Тихановская, но она там что-то может помочь. Но если будет принципиально принято решение, там, по Кая Каллас вообще тоже непонятно в Евросоюзе, ее не очень жалуют, собираются вообще эту должность аннулировать по Ну, сокращению, знаешь, вот, что-то я такое слышал. Заменіць Вот. AI. Ну, да, то есть как бы, ну, может, там что-то могут помочь. Но если решение принципиально будет принято, то как Ну бы, ну, тут не поможет это. Скажут: «Извините, слушайте, так хотели вам помочь, но вот не получилось». Ну, вот. Але пакуль не падобна на тое, што ёсць падвіжкі Так ў война бок. Идет, так Ну так. война идет, так, Лиза, так ничего не понятно, так война, и по войне ничего не понятно, ни Мгм. взад, ни вперед, понимаешь? Сейчас как бы Украина начала наконец-то хоть более-менее симметрично отвечать. И, ну, немножко как-то, знаешь, оно все оживилось, взбодрилось. Но нету тренда, нет тренда. Нет тренда ни на победу Украины, нет тренда ни на победу России. Никто не может сориентироваться. Из-за того, что никто не может сориентироваться, все вопрос подвесили. Дед с нашей стороны вопрос подвесил, он тоже сориентироваться не может. Да, ему зачем как бы вписываться в процесс, который может оказаться проигрышным. И Евросоюз подвесил вопрос. Вот и все. Он то бок у бліжэйшыя гады, хутчэй за ўсё, ўсё роўна прыйдзецца сидзець і чакаць, правильно, такая думка ці Ну, а як? что чакаць? Ну, заниматься своими делами надо, развивать себя, зарабатывать деньги, узнавать что-то, образованием заниматься, помогать людям другим. Ну, в общем, там как-то Мгм. Как-то что-то там. Вот. Много-много из занятий. Можно блог делать, можно стримы вести, можно книгу написать. Ну, то есть Книгу огромное написать. Количество, огромное количество занятий. Окей, бо трэба ўсімі ім будзе заняцца. Добра. Як табе, дарэчы, як дэлегату Каардынацыйнай рады, цяпер не сакратару, як жывецца? Слушай, ну, наверное, это было бы интересно, если бы было 3-4 года назад, когда у нас жизнь мигрантская была более активная и бурлила. Вот, в целом, пока, ну, пока никак. Из плюсов, наверное, что я там слышал, что уже какой-то один делегат там недоволен, что его нахуй послал, Так, но как бы гэта паява это. Рускага свету, ты ведал? Ну, возможно. А возможно, нет. Вот, то есть в этом плане уже как бы чуть веселее. Я рад, что наконец-то, в принципе, могу озвучивать то, что думаю. Ну, это мне не мешало, правда, и на секретарской позиции. Вот, но, ну, по крайней мере, знаешь, есть место какому-то веселью. Ну, да, вот. Но пока особой разницы я не заметил, честно говоря. Ну, а ты галасаваў ужо за нешта ўвогуле? Нет, я еще не голосовал. Я вот Мгм. Еще пропустил, потому что я там не знал этих людей, которые там вот что-то не Мгм. делают. Я, да, не сориентировался. Ну, ты прыходзь на паседжанні АП, там бывае весела. Да. Вось. Хорошо. Ну, Договорились. слухай, цікава было. Ты хочаш са мной відос далей посмотреть ці хочаш яшчэ пра нешта Какие паразмаўляць? видосы? Ну, вось я глядзела вось гэты відос, господи. Давай посмотрим, да, какой-то видос. Да. Вось гэты, собственно. На что И его что там? Коллега и сосед по общежитию Александр О, Юруш Господи. Говорил, что у белоруса длинный язык и что когда-нибудь он его за это Зараз. Прикончит. Россиянин залил лицо водочкой и очередной раз избил белоруса. Так, Кричал, что не, белорус я гэта хацела якраз там просто нацист и фашист, добивал его Господи. Табурет. Там якраз рубрика про тое, як расіянин забіў беларусаў у Расеі. Вось я хацела пра Да, друзья, диверсию и на Израиля. Заводе «Интеграл». Горел чердак, явно не дрон упал. В городе бы взрыв слышали. А вот умышленно поджечь могли. Диверсия, возможно, случайность, вероятнее всего. Поджог по приказу? Да почему бы и нет? Володя, я с тобой! У меня тоже О, вот горы Господи. Все! Я в стране тут и в стране О, не Господи. отсиживаюсь! С тобой, Володя, Все, нет, давай, раз ты тут, мы паглядзім нешта пра Бабарыку. Не, ну надо, да, что-то. Слушай, что-то смотреть, это же развлекательный контент. Московская, Это ж которая как бы. вечно отбивается от недовольных белорусов. Статкевич, когда пройдет О, та с самая Можейкой, красная твоим линия? любимым. Обо всем об этом поговорим с белорусским политическим аналитиком, руководителем Института исследований безопасности имени Костюшко Вадимом Можейко. На твой взгляд, потенциал Виктора Бабарика 2026 года, если он еще, то есть если вдруг завтра у нас выборы, выберут ли Виктора Дмитриевича? Потому что я думаю, что в 2020 году все-таки, если получилось по-другому, он стал бы президентом Республики Беларусь. Что в этом году? Да, действительно, на конференции «Новая Беларусь» в этом году разочаруем всех тех, кто хотел меда пива попить. Ничего такого не было, довольно скромненькая кофе-пауза. С одной стороны, конечно, все кофе пить любят, с другой стороны, может, и хорошо, тех, кого такие вещи в первую очередь интересуют, сомнительно. Переходя все-таки к форматам не кофе, не меда и даже не кефира, страшно сказать здесь, а политики, я бы сказал, что Бабарика действительно, я с тобой согласен, в 2020 году был отличный потенциал. Более того, по всем, в принципе, там, социально-демографическим параметрам я сам типичный электорат Бабарика, и, вне всякого сомнения, мне он вполне себе импонировал. Но, конечно, сейчас ситуация выглядит несколько иначе. Ну, во-первых, другой совершенно контекст. В 2020 году Бабарика с позиции успешного банкира выдвигался совершенно нетипично для Беларуси, чтобы успешные банкиры вот шли на президентские выборы, и это выглядело сильно. Все те, кто хотели увидеть за ним какую-то, значит, такую, ну, если не поддержку Москвы, то хотя бы, знаете, такое молчаливое одобрение, могли это увидеть. Я для себя это формулировал несколько иначе. Я считал, что если Бабарика мог совмещать, значит, пост главы Белгазпромбанка и, значит, на деньги Газпрома в Беларуси делать такие вещи, как выставка там, 10 столодиев Мастарства Беларуси, в общем, совершенно шикарные вещи для белорусской культуры и идентичности, то, кажется, этот человек умеет договариваться с Газпромом и договариваться с россиянами, чтобы русские деньги шли на что-то очень полезное для белорусской идентичности. В общем, выглядело все довольно хорошо. Что касается ситуации на сейчас. И Бабарика в другой ситуации. Бабарика выглядит человеком, который, в общем, все потерял. Причем потерял не только то, что у него отнял режим, ну, то есть тут понятно, да, режим репрессировал, там, отбирает детдома, это все само собой, это у всех у нас бывает, все мы с этим сталкиваемся. Но выглядит так, что, ну, во-первых, Бабарика, собственно, растерял, кажется, всю команду. На конференции его вообще из близких к нему людей, кажется, присутствовал только Илья Солей, больше никого в зале не было. И, собственно, и в работе публичной ничего такого не видно. От каких-то людей, как Иван Кравцов, скорее, Бабарика сам, возможно, не без оснований, но почему виднее. Что, Иван, слухай, такая думка, что все згубіў Бабарыка. Згодны? Ну, как? Что-то нет, мне кажется, что-то не сгубил, что-то сгубил. Но как бы тут же вопрос какой, что, ну, рынок и структура политической деятельности сейчас, в 2020 году, она совершенно разная. Поэтому, ну, это как бы такие самые очевидные вещи. Ну, типа, да, как бы Бабарика не Светлана Тихановская. Он не пиарился 5 лет, не ездил. Что касается там его видения, ну да, тоже как бы там, знаешь, я бы не сказал, что он адаптировался, что он там до сих пор хорошо понимает контекст геополитический, контекст политический. То есть это правда. Насчет, слушай, команды, ну, как бы, слушай, у него есть свое видение работы, да, я там мнение ему сказал по этому видению работы. Ну, пока он пробует какие-то вещи, проекты, да, поэтому. То бок усё роўна па тваіх запаветах, што трэба Что? Пробаваць, ўсё роўна па тваіх запаветах, што трэба спрабаваць, Да, так, да, пакуль поэтому, ну, в этом смысле, как бы, все нормально, как бы он, как лидер, скажем так, определил направление и что-то пробует. Ну, пожалуйста. Ну. Пришел креститься. В общем-то, не видно какой-то системной работы. У него, конечно, остаются друзья, которые морально его поддерживают, само собой, но это совсем не то же самое, что ежедневная политическая команда. Бабарико, ну, растерял несколько репутацию успешного банкира, ну, потому что успешный банкир, который, кажется, так не диверсифицировал активы, что, в общем, действительно остался без всех денег, которые все были в Беларуси, кажется, все благополучно отобрал режим. С одной стороны, человечески можно посочувствовать, но, конечно, в плане вот такого профессиональных оценок банкира я не уверен, насколько хорошо это выглядит. Очевидно, всех тех, кто думал, что каким-то образом, тем или иным за него там, не знаю, и Москва, или пишется Москва, ну, все могли убедиться, что ничего подобного нету. Кто-то может порадоваться, кто-то погрустить, но факт в том, что, кажется, да, никакой такой поддержки нету. И, собственно, как выяснилось в 20 Окей, думка зразумела, я прапаную перайсці да думкі пра тое, што Бабарыка Ну, обесценил работу Дземсіл. Тут, ну, тут, знаешь, интересно вот что, ну, в принципе, очень симптоматично, что, видишь, очень все обсуждают Бабарика, и потому что он был на конференции «Новая Беларусь». И как бы, и в этом, кстати, я считаю, его все-таки ошибка в том, что он решил сидеть на двух стульях. Вот если помнишь, когда он вышел, мы в марте или в январе мы встречались со Светой, я, Антон Бабарика, и там обсуждали. То есть, мне кажется, надо изначально определиться, все-таки ты строишь свое или ты участвуешь в общей движухе. Он этот выбор как-то не смог сделать. Да? Его участие в конференции, с моей точки зрения, это слабый ход. Ну, это мое мнение. Вот. И при этом смотри, как все увлеченно обсуждают Бабарика, но все забыли про Колесникову. То есть ее там обосрали, но если посмотреть на те мероприятия, в которых участвует каждую неделю Колесникова, на уровень людей, с которыми она встречается, да, то как бы это вообще не сравнить. И, ну, но про это у нас глухо, потому что это неинтересно. Интересно Ну, вось не. Посмотреть, как там конкурируют, что там Латушка сказал, понимаешь, Бабарика. А то, что Колесникова, в принципе, сейчас становится чуть ли не лицом номер один, то лицом номер один для Германии она точно стала из Беларуси, а еще и других стран, скажем так, нетрадиционных, не Польши, не Литве, а чуть более западных. Ну, видишь, ну это как бы не волнует. Можейку это тоже не волнует. Поэтому это тоже интересно. Ну, вось у папярэднім відосе, які мы глядзелі, там якраз было абмеркаванне прамовы Калеснікавай, так, вось дзе яна заклікала да дыялогу з рэжымам, і што там трэба слухаць, і, ну, як бы яны пра гэта пагаварылі агулам пра прамову, але, ну так, то бок е просто Так жорстка смотри, засралі. Так смотри, так смотри, так а и что толку? То есть Колесникова едет на Мюнхенскую конференцию, на Глобсек, в Ахен, в Берлин, на топовые ивенты, встречается с канцлером, открывает конференцию промышленников Германии, выступает первый на конференции промышленников Германии, где находятся многомиллиардные холдинги немецкие, да, бизнес-холдинги. То есть, но как бы и она говорит определенные месседжи, она их, поверьте, говорит каждую неделю, эти месседжи. Вот. Но у нас тут вот в Ютубе белорусском это обсуждают, но никто из той аудитории, которым это говорит, не смотрит белорусский Ютуб. Соответственно, как бы вот это вот все из пустой в порожнее. То есть это просто работа на свою вот эту вот узкую электоральную базу активистов, что активисты, пожалуйста, не беспокойтесь. Все, что она говорит, не слушайте это все ерунда. А то, что как бы там ее Мерц слушает, или там, не знаю, или Урсула стоит, да, и аплодирует ей на сцене, или то, что там с Кая Каллас они встречались, о чем они говорили, и, типа, не обращайте внимания, не обращайте внимания. Главное, что мы сами засрали у себя на конференции «Новая Беларусь», которая проходит в отеле, там где-то в конференц-зале. Это самое главное. Не беспокойтесь, это так, это так. Делаем вид, что нету, что нету. Делаем вид, что нету. Ну, все нормально. Слухай, Зато там Бабарика, зато Бабарика Ну Абсолютно. Там Абсолютно. ён, я не ведаю, ці будзе зараз вось там гэты тайм-код, чтобы Бабарыка обесценил Демсилы, нешта такое. Ён просто так і сказаў, тыпу, падчас канферэнцыі. Ну, ён, па-першае, так, ён не, я б хацела, каб ён таксама больш актыўна прамаўляў сваю незгоду, тому что большую частку часу ён сидзеў просто вось Не. так, як бы, і вельмі, ну, паказваў сваім відам, што як бы ему смешна з таго, што адбываецца, з таго, што абмяркоўваецца, але услых Слушай, ён слушай, гэтага не ну сказаў. Смотрите, Виктор Дмитриевич, в принципе, умный мужик, да. Проблема в чем, что, в принципе, результат 2020 года, который он получал, это была командная работа. Да, и, в принципе, все, что было, и подписи, и пиар-компания, все эти люди, в принципе, если покопаться, посмотреть там в весне, все эти люди известны, которые этим занимались. Это там топовые люди из ивент-индустрии, топовые люди из пиар, там это я, Антон, там Колесников, в том числе, Знак и так далее, и так далее. Топовая команда обеспечивала топовый результат. Организацию ивентов, сбора подписей, все эти боты, не боты, понимаешь, честные люди. Это наш был проект, который стартанул как бы с отдельным брендом. Руководитель-то честных людей не Лена Живоглот. Вот. Поэтому как бы вот команда очень важна. Вот я что скажу. Поэтому, конечно, Бабарика с командой, Бабарика без команды – это немножко абсолютно разные вещи. И в целом команда же не вс- на самом деле не всегда была сконцентрирована на Бабарика. Потому что как только Бабарика сел, мы же делали кампанию для Тихановской, сейчас Колесникова. То есть вопрос же на самом деле в присутствии возможностей и задачи. И не все сошлось на Бабарика. И вот у нас такое мышление вот через лидеров как бы, да. То есть я вот с чем согласен, что надо смотреть через проекты, через инициативу. Мне, честно говоря, вообще до фени, там это Поздняк или Бабарика, или Колесников, или кто, если реально я понимаю, что будет результат, если реально я понимаю, что будет возможность, я реально вижу, что люди головой думают. Понимаешь, для меня вот это самое главное. А накопленный имидж, фамилия, вообще не важно. Вообще не важно. Важна система, система работы, ценности, по которым работа организована. И самое главное, продуманный головой какой-то, понимаешь, сверяемый результат. Вот что Мгм. важно. Если бы, слушай, если бы завтра Франок Вечерка сказал бы мне: Ваня, ну, есть офигительный проект, например, я просто считаю, что их нету, этих почти проектов Мгм. в политике сейчас. Вот у нас, понятно, там, не знаю, круглый стол, мы уже договорились, там, тры-ты-ты, проливали. Супер. Я бы сказал, Франок офигенный чувак. Я бы пошел в команду Франок Вечерка и сказал: Франок Вечерка мой кандидат. Потому что это же вообще не вопрос фамилии. Это Мгм. вопрос конкретики, конкретного проекта, подходов к работе, конкретного результата. И, ну, плюс еще, и плюс еще каких-то идеологических совпадений. Они не должны быть полные, но они должны быть там по некоторым вопросам, что мы там не строим тюрьму, да, из государства, из страны, а мы там типа строим современную, да, страну по там образцу, грубо говоря, какого-то там западного цивилизованного мира. Вот и все. Поэтому, конечно, ну, что я могу сказать? Поэтому и выступление на конференции, оно связано и с уровнем подготовки. Но, Мгм. с другой стороны, я не ставлю крест на Бабарика, потому что это, на самом деле, все не очень важно. Это все бурление в такой небольшой луже. Это все обсуждается на аудиторию в 15-20 тысяч человек. Там на Еврорадио, вот, которые я по Еврорадио смотрю, сколько вот просмотров на Еврорадио, я вот меряю аудиторию нашу змагарскую, вот по Еврорадио. Поэтому это, ну, это не так важно. Я думаю, что если начнется какой-то реально политический проект, процесс, у него все равно достаточно капитала, не меньше, чем у Беляцкого, не меньше, чем у Северинца точно, не Мгм. Меньше, чем, не знаю, там, у Римашевского или Дмитриева, чтобы в любой какой-то политический процесс включиться, когда он станет реальным. А Мгм. сейчас, ну, это такое, знаешь, да, давайте обсудим, кто лучше подготовился к речи, кто лучше выглядел, у кого, понимаешь, таких фейковых проектов, как Беларусь Нетворк, у Светланы Тихановской там их 50. Ну так. Ну, а вот Виктор Бабарика что-то тоже придумал, что уже все давно придумали. Ну вот мы давайте его раскритикуем. А остальные скажем: ой, Павел Либер, «Три слоны». Такой Мгм. Замечательный проект, понимаешь. А у Бабарика, Беларусь Нетворк, тоже с Павлом Либером, правда, Мгм. Это нет. Это значит, типа, вот не очень хороший Не, проект. Ну, да. то есть это такое, это знаешь, ну вот, коммунал, Копошимся, коммунал. копошимся Несерьезно, в несерьезно, болоте. Несерьезно. Слушай, он умный, умный мужик, и все у него в порядке. Просто, конечно, команда, да, очень важна, я думаю. Давай паглядзім, як Бабарика обесценил работу Демсил. Его не взяли в какие-то там команды, инициативы. А мне, я хотела бы узнать твою точку зрения насчет этого, показалось, что он немножко пренебрежительно и как бы высокомерно отзывался. Причем не только о лидерах наших, так называемых, которые есть сейчас, А но и тех боже лидерах, которые были мой, до как 2020 он года. Что я имею в виду? Я сейчас очень утрированно, очень прямо, да? Не, ну Что это О, Это Это ж реально это ж ужасно. Иконостас плевать нельзя в ту сторону. Он посмел, пренебрежительно. О. Пренебрежительно, это ужас. А, Вот, до надо. 20 года говорили, говорили, их никто не слышал. А вот в 20-м вышли, сказали: вау, все услышали. Вот сейчас ездят, ездят эти по Европам, ездят, все рассказывают, рассказывают, а конкретно ничего там не предлагают. Это когда он там про Беларусь, чтобы подписать, что безъядерная держава, да? То есть как-то мне показалось, что немного в его голосе, вот помимо обиды, была какая-то надменность. Да, я с тобой согласен. Это, в принципе, вот такой посыл, который, можно вспомнить, у многих был в 2020 году, кто новый пришел в политическое движение белорусское. Ну, а в этом смысле Бабарико, как и многие бывшие политзаключенные, немножко законсервировался в 2020 году, и как бы для него 20-й не так закончился, как для тех, кто уже много лет был в миграции, или в Беларуси после 20-го на свободе. Поэтому, да, у него сохраняется вот такой вайб, можно сказать. Вайб довольно сомнительный, хотя и понятный. То есть логично, да, если ты приходишь на политическую сцену, если ты приходишь с посылом, что, знаете, тут все, кто уже есть до меня, они все классно делают, как надо делать, ну, с таким посылом сложно приходить, потому что логичный вопрос: а ты-то зачем? Так не Тогда надо, здесь нужен? Потому что было Поэтому приходить что, на эту что сцену. Ну, очевидно. Ну, не надо было на Ну сцену приходить. Это просто очевидно. Понимаешь? Это, ну, вот и все. Чтобы потом не было таких интервью от Мажейки, который Черечня поддерживал в 2020 году, понимаешь? А сейчас он рассказывает, там, что Бабарико там надменно, не надменно сказал. Что не надо ходить на эту сцену, вот и все будет в Блин, я порядке. не ведаю. Запускать спокойно свои проекты, заниматься своим делом, нарабатывать свою аудиторию. Вот это надо делать, а не ходить на чужие сцены. Мне просто не, блин, мне б хотелось наадварот, што каб як мага больш людзей было на гэтай чужой сцэне. Нет, это Да. все, слушай, ну это чужая поляна, Лиза. Ну все, это уже чужая поляна. Там уже задачи собрать всех людей нет. Уже 2 года это чужая поляна. Ты просто приходишь и, по сути, ну, короче, ну как, Хейтвотчишь. Слушай, ну вот, ну да, ну то есть, ну давай вот, ну я вот организую конференцию, Иван Кравцов, типа позову, ну, понимаешь, это же как бы конференция имени определенных людей. Поэтому, ну, как бы это же такой вопрос. То есть это Это такое, ну, знаешь, базовое правило пиара, в принципе. Не ходить на чужие мероприятия. Ну, представь, там, Трамп бы пошел бы на какой-то другой там чужой это самое. Блин, ну ну, мне там, падаецца, либо, што ну, калі б ён прыйшоў там да дэмпартыі на нейкую канфу, было б шмат шмат мемаў, ведаеш. И это если ты достаточно крупный и резкий, чтобы перетянуть, чтобы сломать сценарий, понимаешь? Но сломать в одиночку сценарий, не делая каких-то радикальных заявлений, не играя на контрасте, Мгм. это Ну сложно. так, Это так. нужно очень такое актерское, знаешь, это нужен очень радикальный такой выступ, который поломает вообще. Ну, Ну, а это конечно, не если ў стылі ты. Віктора Да, Бабарыкі не, это не, в просто. стиле, не его стиль абсолютно. То есть это не его стиль. То есть это, ну, как бы, если бы он обматерил всех на сцене, встал бы, ушел, это может сработать. Но как бы участвовать, это, конечно, тебя впечатывает, и потом, понимаешь, вот Божейка там обсуждает, там, Так, кто сильнее снисходительно смотрелся разговаривает. На сцене, кто убедительнее смотрелся. Павел Мгм. Людей, Латушко или там, ну. Ну новых ощущение, что старые все делали неправильно, сейчас я приду, сделаю, будет круче, само по себе это нормально. А другое дело, что, да, возможно, вот, чуть меньше демонстрировать какую-то такую, да, там, надменность и ощущение, вы все тут не справляетесь, один я знаю, как правильно, что это и выглядит не очень хорошо, лучше такое меньше демонстрировать. Ну Мгм. и к тому же это, скажем так, не очень помогает завести друзей и сторонников среди Мне просто падабаецца, што ўсё ж такі вось гэты надменны выгляд — гэта ўсё, над чым будуецца там Франак Вячорка і Светлана Ціхановская апошні час у дачыненні Не, якраз да слушай, ўсіх Лиза, астатніх. Слушай, слушай, я тебе так скажу, что это мне напоминает, это же, опять же, классическая политтехнология. Это мне напоминает, когда мы собрали белорусских журналистов в Берлине, потому что все жаловались, как мы пошли не на Нашу Ниву к Ровде, а к Дудю, понимаешь? Мгм. И там белорусы не посмотрят. В итоге посмотрело 2 миллиона людей из Беларуси, и пусть расскажут, у кого есть такие из белорусских СМИ охваты, да? Мгм. При всем, я понимаю, сейчас там меня опять сгрызут, сейчас все скажут: нет, блядь, все, белорусские СМИ самые лучшие, все. Ну, понимаешь, или там, что пошли на Financial Times, они пошли там в это самое. Ну, конечно, обидно лично. Но вот это мне напоминает, как Федя Павлюченко туда приехал на эту встречу, и потом не стал делать материал про встречу с Колесниковой, сказал, что все, что я понял, у нее лицо какое-то неискреннее, понимаешь? Ужас. Ну, это вот, это вот из этого разряда. То Мгм. есть, слушайте, я даже не буду комментировать, что он говорил, но какой-то он надменный. Видно, что людей не уважает. И вообще, как бы вот непонятно, что он за человек. Понимаешь? Ну, фрейминг, обычный фрейминг. То есть это как бы, ну, нормальная, нормальная технология Можно там у чата GPT спросить, как это работает. Но это Я думаю, обычно Вадзім Мажэйка обычно. Добра ведае, як запытацца ў чата Ой, GPT. ой, он, кстати, дебатер хороший. Мы как-то с ним ходили, дебатировали у Дракохруста по поводу того, ведут ли тайные переговоры Лукашенко с украинцами. Я говорил, что ведут, Можей говорил, что нет. Ну, как мы узнали, естественно, они ведут. Вау. Ну, он дебатер сильный. Но он начинает просто орать, там что-то вот тебя затыкать, там вот это и самое. Но мне еще надо поучиться. Я вот умею немножко, но не так хорошо, как Можейка. Вот он вот как Мгм. Бы по хамству и напору нормально вот, умеет. Поэтому все понятно, как бы. Да, давайте обсудим. Можем еще что обсудить? Что он там вес быстро набрал, значит, наверное, нервничает, значит, наверное, не уверен в своей политической позиции. И вот смотрит он как-то искоса. И белорусским СМИ не дает, вот интервью мало, наверное, значит, не уважает. И вот как бы вот понимаешь это. То есть Праява я рускага свету. Я придумать могу 20 просто таких вот тем, как зафреймить человека аморальным, понимаешь? Мгм. Вот и все. Поэтому обычная пропагандистская хуйта. Ну что? Ну вось, это таму я прапаную табе сачыць за каналам вечаровы А, эфір. а зачем мне сачыць за этим? Я реально Это я не ведала, што ён існуе, просто меня уразіла. Зачем? Зачем за этим сачыць? Слушайте, у вас как это? Мы есть то, что мы едим, и в информационном плане тоже. Сейчас, наоборот, с учетом того, что большая часть контента в интернете генерируется лингвистическими моделями, все превратилось в жвачку. И стало актуальным читать фундаментальные тексты. Возьмите список Бродского, который он давал студентам, да, откройте там. Илиада, Одиссея, эти самые Шекспира, там этот Гамлет и так далее, и так далее. Ну, почитайте там, вот это давайте почитайте. И в мозгах будет гораздо лучше, веселее. Маркса почитать, я не знаю, там Гегеля почитать, Блин, Фрейда почитать, меня понимаешь? праблема, ты ўсё, што пералічваеш, я Вебера. уже чытала. Понимаешь, фундаментальные. Ну Вот на так, это время потратить, и вы будете разбираться в политике гораздо Ну, лучше, чем послушаете хоть 300 часов текста Можейки, который, по Мгм. Сути, от генератора LLM-модели ничем не отличается. Ценность фундаментальных текстов, фундаментальных знаний сейчас возрастает колоссально. Я вот что-то мне скинули вчера тут друзья из айтишки, Дороничев там Кацу интервью давал, я так не смотрю, конечно, сейчас Мгм. опять мне скажут, да, что, ну, мне вот фрагмент скинули. И он сказал, что да, слушайте, как бы информация, потому что информация и смысл – это же разные вещи. Это как бы Мгм. Там, ну, может, кто-то не в курсе, но как бы это разные вещи. Там можно Соссюра почитать, там знак изначаемое, там функция языка, коммуникативная, там это другие. Но это разные вещи. Информация это стала очень дешевой. Информация Мгм. Генерируется очень дешево. А смысл остался тем же. То есть от обилия текста, то есть насыщенность смысла, то есть много текста не означает, что количество смысла увеличилось. Да? Увеличится количество текста, потому что какую-то мысль можно высказать кратко, можно высказать сильно. И Дороничев говорит, ну вот, там же всякие вот OpenAI, Anthropic нанимают философов. Да, сейчас там вот эти компании, которые занимаются AI, они нанимают философов, они нанимают социологов, потому что они поняли наконец-то ценность фундаментальных знаний. Что раньше была ценность в solution ах, ценность там builder ов, да, а ценен был вот там типа строитель. В архитектуре, в искусстве уже давно это произошло. Уже давно ценен архитектор и художник, а строитель это как бы, ну, как бы простая работа, да, руками. И тут вдруг оказалось, что информация это тоже простая работа, что производство информации это становится тоже простой работой. А производство смыслов, как всегда, остается сложной работой. Есть проблема, что айтишники, инженеры до сих пор уверены, что эту проблему можно решить. И Доронич говорит, ой, слушайте, нам надо придумать, вот много будет автоматизации, как бы людям вот освободиться время, надо придумать, чем-нибудь заниматься, да, вот, и мы сейчас там как-то наймем философов, они нам распишут. Ну, что-то такой вайб, знаешь, чувствуется, типа, Илон Маск вайб. Есть, ну, типа, сейчас, Проектик. Сейчас, философ, философ яйцеголовый, ответь нам, какой смысл жизни, распиши, понимаешь. 42, мы это ведаем. Есть проблема, я так скажу, так, Мгм. Для тех, кто... Спойлер, спойлер. Первое, философия не дает ответа. В чем смысл жизни? Это первый Она яго спойлер. шукае, она яго просто шукае. Шукае, и в этом и есть смысл в процессе. Вот. Второе, философия даже не дает вопрос, ответ, в чем есть истина. Тут Мгм. Можно Рорти почитать, там и других, там и Лакана, и Бадье. Вот. Это второе. Потому что истина всегда локальна, в конкретном обществе идеализирована. И есть третья проблема. Что, в принципе, человек за 6 тысяч лет известной нам письменной цивилизации, он не эволюционировал морально или смыслово. Если открыть, вот я недавно читал египетскую книгу мертвых, очень, очень интересно, ну, это такой, как бы, как-то сбор разных текстов, которые в гробницах, когда вот умершим, они там записывали. Слушайте, все проблемы, все переживания, все как бы все понятно вот мне в 26 году. То есть абсолютно человек 6 тысяч лет назад, не 6 тысяч лет назад, а даже получается 8, да, стоял перед теми же всеми проблемами, вызовами, мучениями, которыми сейчас. Технологии и, скажем так, реальность, конструируемая человеческим восприятием, это вообще параллельные миры. Да? И я вспомнил Вальтер Беньямин, он там писал, что такое ангел истории. Он смотрит назад, и над однажды случившейся катастрофой происходит нагромождение еще одних, еще одних, еще одних руин. О чем речь? Что это все декорации, оформление вокруг как бы невозможности познания человеком смысла существования. И от того, что декорации меняются, и дощатый пол сменяется титановым, а ты путешествуешь не со скоростью лошади, а путешествуешь со скоростью самолета, не меняется суть происходящего, и то, что Фрейд открыл, как вот Лакан говорил, вот уникальное, ведь, ну, Фрейд что на самом деле? Он не открыл бессознательное, но до этого было известно, там, он не открыл там симптом, но что он открыл, что это постоянное повторение, вот это вот повторение, это хождение вокруг да около, хождение вокруг да около точки невозможности познания сущности бытия. И мы придумываем вокруг этого огромное количество сценариев собственной жизни, да, чтобы этот вопрос игнорировать. Это blind spot. Это и есть, потому что как бы без этого, без этой дырки, ты же понимаешь, то есть это как Мюнхгаузен, это же как Мюнхгаузен. То есть тебе нужна где-то, нужно слепое место, чтобы ты функционировал. Что если бы ты смог выйти за пределы себя и познать, то как бы, ну, система бы не могла, это как вот этот камни в японском саду, когда там ты как-то стоишь, меняешься, их там 8, а ты видишь всегда 7 или что-то такое там, да, вот. Это вот что-то из этого. Поэтому да, это вот все как бы, все здорово. Поэтому я вам советую, не потребляйте LLM-экспертов, которые даже хуже. А Мажик это признался, что он, в принципе, пишет все резолюции лингвистическими моделями. Поэтому Не-не-не, он сказал, что я написал живым мозгом своим. Воспринимайте это ж таксама декорации. Вы, если вам хочется что-то обмусолить, идите в ChatGPT, поговорите с ним об Бабарико Тихановской. Поверьте, ответы будут не хуже, чем на стриме Еврорадио или на стриме это самое. А давайте возвращаться к фундаментальной литературе, к базовым вопросам. К вопросам этики, к вопросам познания эпистемологии, к вопросам мышления, к вопросам смысла жизни, потому что только эти базовые вопросы нам могут помочь как-то сориентироваться, не познать истину, а как-то, по крайней мере, ощутить себя и свое место в этом бурном изменяющемся мире, и тогда есть шанс, по крайней мере, прожить в иллюзии того, что был смысл в твоей жизни, прожить в иллюзии того, что ты кому-то помог. И обратить внимание на людей вокруг себя, а не на тексты и на мнимые фальшивые фасады происходящего. Вот что я могу сказать. Блин, Иван, ты меня прымушаешь скончыць стрым, потому что я думаю, что лепш уже не будзе прамовы наконт стану беларускіх дэмсілаў, ведаеш. Блин, ну, я як бы, меня просто думка, что так, я заўсёды, калі чую амаль усіх беларускіх экспертаў, у меня ёсць адчуванне структуры чату GPT, то бок у мяне прям, ну, мне быццам бы людзі упіталі самі структуру тэкстаў чату GPT і ўжо ёй размаўляюць, і гэта, канешне, цяжка, цяжка з гэтым жыць. Ну, ладно, я пойду. Давай. У меня тут еще недопитый эспрессо мартини так, ждет. Допивай. Я всё. Вынужден был его отставить и пойти за стол, где есть розетка. Вот, поэтому всем привет. Вот, я до сих пор не знаю, что это за стрим, потому что я случайно не зашел, но ты потом мне расскажешь. Я тебе потом расскажу. Все, пакуль, дзякуй вялікі, что Да, зайшоў. Пока, да. Да, счастливо. Так, была вельмі грунтоўная размова з Іванам Краўцовым. Я нават не чакала, калі шчыра, такой уцягнутасці Івана Краўцова, але, магчыма, гэта праз тое, што ён не ведаў, што тут адбываецца. Для ўсіх, хто пытаецца, дзе тут Бублік, Бублік толькі што прачнуўся і, ну, зараз грызе маю кашулю. Вось. Але я яго чашу. Калі ласка, кожны данат — гэта адзін пачос бубліка. Я не ведаю нават, ці варта далей працягваць глядзець, таму што Іван проста прыйшоў і раз'ебаў увесь беларускі YouTube толькі што. І я не ведаю, ці мы мусім уже, ну, як бы ўжо быццам бы няма сэнсу працягваць. Я думаю, што думка Мажэйкі ясна. Слухайце, што вам яшчэ тады расказаць? Іван скраў стрым, сапраўды. Гэта праўда. Я думаю, ага, больш ніхто, дарэчы, не падлучыцца. У меня ўжо все адпісаліся, мы ўжо сядзім 2 гадзіны, што для мяне, калі шчыра, на гэтым канале рэкорд. Давайте так, вы зараз прямо все паставіце лайки, пажадана яшчэ падпішыцеся на канал, і наступным разам я паклічу Івана Краўцова яшчэ раз ці не паклічу. Гэта вам рашаць. Напішыце зараз у каментары, як вам інтэрвенцыя Івана Краўцова у гэты стрым. Я думаю, што было, дарэчы, шмат інсайтаў наконт Бабарыкі, то бок таго, што нават і, ну, як бы я здагадвалася, но не ведала дакладна. І што вы думаеце агулам пра Бабарыку, напішыце. Таму што я таксама бачу, што ён, я б назвала яго разгубленым. Я б не сказала, што ён высакамерны ці больш высакамерны за ўсіх астатніх у беларускім дэмакратычным поле. І мы як бы агулам згодныя з думкай Івана, што нам усім трэба зараз пайсці і адкрыць нейкую грунтоўную кніжку, можа, не са спісу, господи, каго там, паэта, Боже, Бродскага, не са спіса Бродскага, але ну, нейкую грунтоўную кніжку і добра пабавіць астатнюю частку сённяшняга дня. Я вам зычу перажыць гэты дзень спякотны. Калі ласка, паспрабуйце не займацца актыўнымі відамі дзейнасці, не адпачывайце, чытайце кніжку, гэта вельмі спакойна. І тады я рэальна вельмі хачу паспрабаваць на нейкі выйсці рэжым, таму што мне рэжыму зараз вельмі не хапае. Нейкага такога, ведаеце, маю на ўвазе тут рэжыму разважанняў ці нейкага кансістэнтнага дзеяння, таму што сапраўды зараз шмат часу сыходзіць на усялякую безглуздзіцу, якую я лічу поўнасцю бессэнсоўнай, але якая мне дазваляе хоць бы плаціць за хату, якую жыву. Таму, калі ласка, не губляйцеся, жывіце добра і ўсім добрай другой паловы часткі дня, калі вы знаходзіцеся ў Еўропе. Всё, ўсім пакуль.